Добрый вечер. Добрый вечер. Зараз хутенько проверяю гук. Есть такая асаблівасць у Твіча, якую заўважыў не так даўно. Калі я пачынаю карацей на вводах гэта захаванае відэа ў Твіча, ён пачынае не тады, калі я пачынаю трансляцыю. Ён быццам бы абразае кавалак трансляцыі першыя 10 секунд 30, прыкладна хвіліну можа быць. Бывае так. Вельмі непрыемная халера. Не падабаецца. Я не жадаю, каб мои воды былі абрэзаны на Твічы. Добра, што для Ютуба записывае ён літаральна самай першай секунды, таму ніякай праблемы з Ютубам няма у гэтым сэнсе. Не трансляцыя на Ютуб, а вось архіў стрымоў, які я закидываю. Добрый вечар. Мы працягваем Frostpunk, у якім мы нейкім цудам яшчэ трымаемся. Дагэтуль усё выглядала даволі дрэнна. У нас быў вельмі высокі канфлікт паміж жыхарамі горада. Яны былі незадаволеныя як паміж сабою, так і незадаволеныя намі. Зараз мы плюс-мінус выбраліся на нейкі, скажем так, стан, калі яны не збіраюцца нас выгнаць з горада нахрен. Вось, таму мы можам зараз трошкі яшчэ працягнуць пагуляць. Вось, я нарабіў памылак у сваім горадабудаўніцтве. Ніводная з іх пакуль не крытычная. Усё яшчэ ўсё выпраўляема. Мы ўсё яшчэ жывы. У нас усё яшчэ недахоп па ўсіх рэсурсах. У нас не хапае ні жытла, ні раслін, ні ежы не хапае матэрыялаў, якія патрэбны для нашай індустрыі. Нам не хапае таксама і тавараў, якія мы атрымліваем. Вельмі мы абмежаваны зараз па грошах, то бок гэта таксама будзе нашай праблемай. Мы абмежаваны па префабах. Префабы гэта схемы, не схемы, а па тыпу гатовыя кавалкі для будынкаў, панелечкі, карацей. Вось, іх не тое, каб шмат, мы трошки абмежаваны. Новы раён, вось гэты новы раён нам дазволіць будаваць іх больш. Такім чынам мы трошки і з гэтай праблемай таксама разбярэмся. Я планую, так, вугля у нас недахоп нейкі я зараз бачу. А чаму так шмат вугля патрэбна? Ну добра, давайте падвысім здабычу. Вось так прыкладна да 30%, і тут яшчэ плюс 1. Трошки по вуглю мы ідзем у плюс. На жаль, працоўныя людзі у нас на гэтым і скончыліся. Гэта будзе праблемай. Ну так, пакінем пакуль як ёсць. Гэтага вугля, які у нас крызісна хутка будзе, у нас будзе недахоп вугля у будучыні. Пакуль гэта так не стала, але ён набліжаецца гэты крызіс. У нас засталося 125 тыдняў на вугаль, які мы зараз здабываем. То бок калі мы яго будзем вось такой хуткасцю здабываць, ён у нас пра 125 тыдняў ужо скончыцца. Пакуль я гаварыў, яно даволі хутка ідзе насамрэч. 125 тыдняў гэта вам не шмат насамрэч. Так. У нас ёсць магчымасць галасаваць у радзе у гледачоў. Я пакуль пачакаю, у нас не тое, каб ёсць неабходныя рашэнні, якія трэба прыняць. Няблага было бы дачакацца, калі у нас з'явіцца трошки больш працоўнага насельніцтва. У нас прагрэс 71%, і потым у нас з'явіцца прыкладна 1000 людзей раптоўна. Паступова падвышаецца. Мне спатрэбяцца новыя раёны, на якія мне не хапае ні людзей, ні прэфабаў гэтых вось, пра якія я гаварыў. У першую чаргу, чаму запаволена? Давайте туторыял хутенька глядзім. Паглядзім, што патрэбна для павелічэння, рост. Так. Вітаю, Рэгана. Патрэбна для таго, каб насельніцтва расло, нам патрэбна, каб становішча увогуле жытла іх было лепей. Даследаванні нам могуць дапамагчы з гэтым нашым ростам насельніцтва. Давайте паглядзім, бо будаўніцтва я сабе дазволіць не магу, а вось навука, нейкі новае даследаванне. Гарадскія блок, гэта мы можам палепшыць блокі і то бок пашырыць месца для жытла. Так, кампенсацыю за працу. А што гэта дасць нам? Так. Аднолькавая аплата. Гэта прапануюць нашыя, як яны, пілігрымы, якія нас не любяць вельмі моцна. І сталварты прапануюць бонусы за эфектыўнасць. Гэта не блага, але мы пакуль гэтага рабіць не будзем. Можа я магу пашырыць будынкі без неабходнасці. Вось блок.
Ён патрабуе не тое, каб шмат працоўнай сілы, каб пабудаваць. Ага, і калі яно будзе пабудавана, ўсё ж такі спатрэбіцца людзі, якія будуць там жыць. Ну, якія будуць там працаваць. Чамусьці, я не вельмі разумею, гэта павінна працаваць. Так, дадатковае жытло. Давайте пашырэнне зробім. Пашырым нейкі з нашых раёнаў. Які ж можна пашырыць? Я не вельмі ўпэўнены, што ёсць розніца. Так-то. Давайте вось гэты раён можа палепшым. Будзе дадатковае месца для жытла. Нам трошкі не хапае. Па крыху мы можам так іх яшчэ набудаваць. На гэта грошай не хапае. Ну, добра. Паляпшэнне доўга будуецца, я нешта не магу заўважыць. А, вось оно ў працэсе идёт. Вось оно запаўняецца. Добра. Вітаю, Смок. Я бачу праблемы горада трушчобы, але я не разумею, як адрозніваць трушчобы ад усяго астатняга. Ёсць такая у нас праблема, я ўвогуле скажу па самой гульне. З-за таго, што нас аддалілі вельмі, ну, далёка, зараз вось гэты ўсе маленечкія тэлепартуючыеся людзі, мурашы, яны не прывязваюць гульца, ну, то бок мяне, бліжэй да горада. Можа, для кагосьці гэта нармальна, я лічу, што гэта самы галоўны пакуль мінус гульні. Мне падабаецца, як будуюцца самі раёны, то бок мы паставілі, яны яшчэ неяк за сваіх граніц, за свае мяжы выходзяць і неяк адаптуюцца з наваколлем. Відзік піша, што Альтерс перенесы на першы квартал 25-го. Шкада. Я ўжо чакаў, што там дзесьці хуценька будзе. Шкада. Так, вугля на гэта ўсё не хапае. Вугля запас у нас яшчэ пакуль ёсць, і мы можам падвысіць здабычу. Толькі людзей, якія будуць гэтым займацца, у нас адсутнічаюць. Давайте яшчэ дамы пашырым. Ёсць. Ну, в прынцыпе, я зрабіў усё магчымае, каб пашырыць колькасць дамоў, каб было дзе схавацца, але гэта не да канца вырашае ўсе нашыя праблемы. Вось. Я не магу зараз сабе дазволіць нейкае буйнае будаўніцтва, таму што я абмежаваны і прэфабамі, і колькасцю людзей, і грашыма. У мяне ёсць хоць даследаванне, я вось гэта магу рабіць. Ага, гэтая тэрыторыя яшчэ пакуль даследуецца нашай экспедыцыяй. Добра. Няхай даследуй далей. Я там, можа, знайду... Вось зараз, можа, сам момант, можа, трэба ў горад сабе яшчэ людзей заклікаць, працоўных нейкіх. Гэта неблагая ідэя. Можа, адправіць наступную экспедыцыю адпраўлю да людзей. Можа, яны пажадаюць у нас затрымацца. Альтерс гэта пра 50 адклонняў яндольскага. Так, гэта яно самае. Для тых, хто не ведае, Альтерс гэта гульня, у якой, скажем так, вы гуляеце за чалавека, за адзінага выжылага ў экспедыцыі, і адзіны варыянт для яго выжыць гэта пачаць рабіць клонаў самога сябе, у якога жыццё трошки адрозніваецца ад арыгінала. То бок яго жыццёвы шлях пайшоў кудысьці ў іншы бок. І каб атрымаць патрэбнага сабе працоўніка, вы абіраеце, што канкрэтна ў вашым жыцці павінна было пайсці па-іншаму. Такім чынам мы атрымліваем шматварыятыўную гісторыю аднаго персанажа ўжо да таго яшчэ, як ён стаў членам гэтай экспедыцыі. І не забіцца. Так, як звычайна, не забіцца. Так, Эбігейл Грін, 29 гадоў, скаут. Глядзіць на сябе ў люстэрка. Я магу бачыць, не вельмі добра, але лекар гаворыць, што будзе становіцца лепш. Ага. Ёй нейкія трансплантацыю зрабілі з вокам. Угу. Так. Яна упала з... ну... О, так. Адзін хлопец памёр, і ёй перасадзілі, вось скауту перасадзілі. То бок, гэта зараз результаты таго, што мы вырашылі з нашымі памёрлымі агульным галасаваннем, так же сама, як з чатам. Зараз я правяду, можа, яшчэ одно галасаванне. Мы вырашылі, што будзем браць памёрлых і выкарыстоўваць мёртвых для таго, каб ратаваць жывых. То бок, з цел мёртвых для лекараў можа быць нейкая карысць, і вось гэтым будзем і карыстацца. Вось. Альтэрнатывы было зрабіць традыцыйнае пахаванне. Давайте-ка паглядзім, што у нас у радзе. Ага. Новы закон даступны, галасаванне. А што у нас тут за закон? Вельмі супраць. Што за дэлегацыя?
А няўжо мы не прагаласавалі? Гэты закон не пройдзе ўжо відавочна, таму што неяк супраць было. Я толькі не памятаю, каб мы на гэтым скончылі. Ну добра, давайте правядзем галасаванне, но оно у нас зараз праваліцца 100%. Цікава, я амаль не памятаю. Мы выратавалі з рук дзяўчыны. Так, ёсць плюсы, ёсць плюсы. У тым канфлікце было незразумела, каму што даць, але патрэбна было прыняць хоць нейкае рашэнне. Гэты закон не пройдзе, давайте яго ўжо галасаванне правядзем. На жаль, чамусьці твічоўскае галасаванне тут адсутнічае. Мне падаецца, што інтэграцыя можа адвалілася. Дайце-ка зараз хуценька зазірну. Так, адвалілася. Таму і не бачу. Ёсць она з'явілася. Захавалась? Альбо не захавалась? Захавалась, зараз ужо ёсць. У радзе галасаванне. Вось зараз ужо па-іншаму. Дайце-ка я зараз прыпыню. Ну час не бяжыць. Ці ўвогуле для вас тэарэтычна, нават тэарэтычна вы хутчэй за ўсё не намаганнямі твіча так трошки не хапае. 20 будет 57 агульных галасоў. Можа, калі сумняваючыся пагадзяцца, давайте так, правядзем галасаванне, вне залежнасці ад таго, атрымаецца ці не атрымаецца, мне просто падаецца, што нават з вашым рашэннем яно ўсё роўна не пройдзе. Вось. Тут была прапанова, што рабіць з працоўнымі сменамі. На закон, на разгляданне было ўзята папраўка, у якой людзі працоўнае месца адаптуюцца пад надвор'е. То бок людзі працуюць тады, калі гэта бяспечней для іх. То бок, вось такім чынам. То бок яно можа разрываць там нейкія смены. Увогуле не так стабільна, але больш бяспечна. Так што вось такі варыянт. Альтэрнатывы былі для гэтага рашэння іншыя яшчэ. Я браў гэтую. Давайте зробім, паспрабуем. Гэта галасаванне у нас будзе. Калі вы згодны з такой прапановай, то вы галасуеце за. Калі вы супраць такой прапановы, галасуеце не. Галасаванне пайшло. Нагадваю, як працуе галасаванне. У вас ёсць фракцыя твічоўская, 24 галасы, як вам належыць 24 галасы. Вы агульным галасаваннем твіча прымаеце, што ваша фракцыя твічоўская вырашае за ці не. І гэта дадаецца да агульнай колькасці галасоў. Такім чынам некаторыя законы могуць прайсці. Калі яны бы інакш прайсці не маглі, як гэты тэарэтычна ён хутчэй за ўсё не пройдзе ў любым выпадку, але верагоднасць ёсць маленькая. І ёсць варыянт, што вы забараніце нейкі закон, які у іншым выпадку быў бы дастаткова папулярны. Гэта ўсё яшчэ толькі 24 галасы, то бок гэта не 100% галасоў. Так. Англійскі філосаф Бентам рэкамендаваў рабіць з мёртвых статуі, манекены і іншае. Мы, на жаль, не ў той сітуацыі, калі мы можам просто так на статуі выкарыстоўваць мёртвых. А што гэта сусвет будучыня, чужая планета? Гэта наш сусвет. Гэта віктарыянская эпоха, то бок дзесьці позняя ўжо. Мы зараз будзем ладзіць індустрыяльную ў другой частцы. У першай частцы людзі адправіліся хавацца каля генератараў, каб выжыць сярод замярзаючага сусвета з Лондона. І вось, напрыклад, адзін з гарадоў, які мы зараз кіруем, гэта новы Лондон. Гэта людзі і лонданцы пераехалі ў новы горад для сябе і выратаваліся ў ім. У нас жа ёсць зараз другая частка апавядае больш пра, я так разумею, будзе індустрыяльная рэвалюцыя, калі мы пераключымся з вугля на нафту. На жаль, пакуль гэтага не адбылося, бо нафта мы яшчэ пакуль не прыдумалі, што рабіць увогуле з нашым недахопам вугля. Ісландыя, так. Ісландыя гэта дакладна то, дзе мы зараз знаходзімся. Галасаванне скончана. Давайте паглядзім на результаты. 33 пакуль галасы за. 34, 35. І закон прайшоў. Літаральна там зусім трошачкі. То ён прайшоў на некалькі галасоў. Так ён мог не прайсці. За у нас 3 чалавекі галасавалі. За закон ёсць. Так, спыняю пакуль. Гэтым законам былі новыя лонданцы не вельмі задаволеныя гэтым новым законам. Але мы трошки пабавілі нашых пілігрымаў у фракцыю. Альтэрнатыва была у лонданцаў, дакладна не памятаю якая, але мы гэта вырашалі ў папярэдні раз. Давайте, можа, абяцанне нейкае новым лонданцам дадзім, бо ўсё ж такі яны вялікая фракцыя у амаль 6000 чалавек. Абяцанне, што мы можам паабяцаць ім? Даследаванне зрабіць.
Добра, мне падабаецца. Даследаванне гэта проста. Пашырэнне горада я не магу гэта сабе дазволіць. Хімічныя дадаткі. Таксама не магу ім прапанаваць такое. Давайте даследаванне возьму і пры першай жа магчымасці я яго даследую. Перагрузка цяпла. Давайте адразу, можа, яго і паставім. Можа, у нас ресурсаў зараз на гэта хапаем. Так, вось яно. Эфектыўнасць. Давайте, у чым сэнс? Оверклок. Дадатковае цеплыня, якая вырабляецца індустрыяльнымі машынамі, будзе вернецца зноў у машыны, каб дазволіць ім працаваць на больш высокай моцы. Добра. Твой выбор выдзяляецца, але вельмі дрэнна бачна. Просто крышачку ярчэй кнопка робіцца. Так, там не зразумеў, ці спрацавала. Там шчыра рэальна даволі дрэнна бачна. Калі вы націскаеце, яно застаецца, выбор запамінаецца. Калі вы націснеце на іншую кнопку, то ваш выбор зменіцца, то бок вы можете яго некалькі разоў змяняць. Той, на які вы націснулі, ён будзе апошнім. На жаль, так інтэграцыя зроблена. Так, абяцаем гарбату кожнай раніцай. Лонданцы гэта любяць. Амаль гэта мы і паабяцалі. Мы ім будзем зліваць гэтую самую мазут з індустрыяльных машын у кавярнях. Пінта ўвечары, так, з раніцы перад працай не. Так, даследаванне гэта, якое яны запыталі, у нас робіцца. Ёсць. Мы даследавалі новую тэрыторыю, давайте адправім яшчэ новую групоўку. Здесь тэрыторыя ёсць нейкая. Іншая. У пячоры паблізу заліва мы знайшлі непрыемнае відовішча. Целы замёрзлі... Так. Bodies in sturdy frost-land... у рыштунку. Целы ў добрым рыштунку для выжывання ў холадзе. Асцярожна пакладзены адзін да аднаго і пакінуты замярзаць. З чорнымі плямамі нафты на іх зачыненых вачах. Нейкі новы рытуал пахавання. Мапа, якую мы знайшлі, падказвае нам, што яны накіроўваліся кудысьці да старой машыны, дзесьці ў закінутым узбярэжжы. Машыне патрэбны нейкі сродак паліва. Нам патрэбна гэта даследаваць. А дзе гэты? Вось гэты Desolated Coast. То бок вось дзесьці на гэтай тэрыторыі яны павінны былі быць. Што ў нас тут? Рыбацкая вёска. Суполка фростлендераў знайшло сабе прыхаванне у... Так, ясі мох і мелкую рыбу. Без ніякага ацяплення яны выжываюць проста лежачы блізка адзін да аднаго пад вялікімі коўдрамі. Яны дакладна бы жадалі жыць у Новым Лондоне. Давайте іх возьмем. 2000 фростлендераў. Групоўка фростлендераў трошкі мной незадаволена, але варыянтаў не тое, каб шмат. Давайте прывядзем іх. Так, зараз, калі фростлендеры ад'ехалі, мы можам выкарыстаць гэтую вёску, каб дадаць рыбы да Новага Лондона. Нам патрэбна, гледзячы на ўсё, у гульне спатрэбіцца карыстацца актыўна невялічкімі калоніямі, каб падтрымліваць свой галоўны горад, бо не выглядае, што горад можа самастойна працягнуць. Это дадасць нам 100 ежы да таго моманту, пакуль ежа ў гэтым месцы 80 000 не скончыцца. Давайте збіраць. Мне патрэбны новыя каманды для даследавання. Ежа дастаткова, зараз мы ў плюс пайшлі раптоўна. Зараз чакаем, пакуль гэтыя людзі прыедуць сюды, і нам патрэбны людзі для вырабу матэрыялаў. Новы раён патрэбны, індустрыяльны. Дзе ён? Індустрыяльны раён патрабуе 600 працоўных, 40 манет, матэрыялы і цяпло. Чакайце-ка, матэрыялы. Гэта ж наадварот... гэта тавары я буду рабіць. Мне патрэбна здабыча. То я націснуў. Здабыча, матэрыялы. Вось там я бачу, і вось тут яшчэ я бачу. Хутчэй за ўсё, давайте... Там вось нейкая... Што ў нас тут здабыча будзе чаго? Матэрыялы будуць. Бясконцыя матэрыялы, што добра. Але часова я пабудую вось тут.
Давайте... Раён тут не пабудаваны з матэрыяламі? Не. Тады я працягну пашырэнне нашых раёнаў. Вяртай назад. Пашырэнне нашага раёна вось так і вось так. Астатняе куды ўжо памесціцца. Пашырым наш раён для здабычы матэрыялаў. Неяк смешна, што зараз эмігрантаў збіраем нібыта ягады ў лесе. Пайшоў, пазбіраў, прынес да хаты. Ну, яны не могуць пайсці, могуць не пайсці. Але гэтым дакладна хацелася б жыць... Ну, у нас... Жывем мы лепей, чым за іх. Так што гэта, у прынцыпе, проста ідзеце з намі, не ідзеце з намі. І яны такія... Ну, калі... Там нават калі незадаволеныя людзі ёсць, усё роўна іх... Ну, калі большасць пойдзе, яны ж у маленькай колькасці не выжывуць. Таму гэта пытанне выжывання. Калі б не пагадзіліся, то і халяра з імі. Я бы іх не заставляў. Няхай. Вось, дадаліся людзі. 2500 працоўнай сілы. Гэта тое, што мне было патрэбна для майго горада. Зараз прыпынем. Здабыча. Матэрыялы. Вось так, вось так, вось так і вось так. Цеплыня будзе дадатковая. Яе не той, каб шмат. Оу, а мне мела бы сэнс... Давайте яшчэ пачысцім тут тэрыторыю перад тым, як будаваць гэты раён. Вось так зробім. Бо я магу сабе бонусы цеплыні атрымліваць, і яны даволі карысныя, яны даволі моцныя. Гэта калі блізка адзін каля аднаго спецыфічныя раёны знаходзяцца. То бок, чым платней ваш горад, тым лепей. Але, напрыклад, жыллё каля фабрык так сабе працуе. То бок там атрымліваецца, вы цеплыню атрымаеце, але вы атрымаеце яшчэ і ну, такое дрэннае паветра атручанае. Якога нам лепей пазбягаць? Раптоўна нашага горада перастала хапаць ежы. Упс. Запасы яшчэ ёсць, але мы іх не той, каб шмат набраліся. Зараз трэба матэрыялаў здабыць як мага больш. Так. Што дзіўна, вугля патрэбы не выраслі. Я бы разлічваў, што яны вырастуць. Так. Нам патрэбна здабыча. Вось гэта ўсё. І яшчэ два. Давайте вось так. Будзе вось такі раён. А чаму? Ну добра, няхай будзе, няхай будзе. Ядуце на яго ці як? Ну, чым больш дамоў, тым больш патрэбна цяпла. І на гэта патрэбна больш вугля. Чым больш патрабаванні людзей, то бок чым больш... ну так, у прынцыпе, яно так і працуе. Чым больш у вас усяго, тым больш патрабаванні ад генератара цэнтральнага. Што дзіўна, у першай частцы вам бясконца прыходзілася паляпшаць генератар, бо ён не паспяваў за тым, каб ацяпліць проста дастатковую тэрыторыю. Тут жа ён па тыпу вы ў яго кідаеце проста больш вугля, і ён будзе абаграваць большую колькасць месцаў. Так. Патрабаванні новых лонданцаў зроблены, і адносіны з імі падвысіліся. Цудоўна. Новыя лонданцы намі задаволены. Так-то, ў прынцыпе, у нас даволі неблагія адносіны зараз з усімі фракцыямі. Так. Херам Таунсенд, трапер 39, ратуе гэтага самага маленькага тюренчыка. Выбач, маленькі. Мне прыйшлося забіць твою маці, яе час надышоў, але ты занадта маленькі для маёй кучы зараз. Было бы шкада пазбавіць цябе жыцця для такой маленькай колькасці мяса. Ідзі, вяртайся ў воду. У нейкі пэўны дзень мы зноў сустрэнемся з табою. Я так жа сама выратую тваіх дзяцей, як я выратаў цябе сёння. Горад зрабіў крокі на напрамку адаптацыі. Я не ведаю, што гэта такое. Нешта мы атрымалі. Вось тут унізе я бачу. У нас ёсць варыянты прагрэса і адаптацыі.
Правы, каб... Ага, то бок, чым больш мы робім нейкіх рашэнняў, тым больш мы атрымліваем прагрэс у нейкам напрамку. І я так разумею, адаптацыя і прагрэс гэта два супрацьлеглых варыянта. Тут ёсць роўнасць варыянт, альбо багацце. І тут атрымліваецца традыцыі і як гэта, reason, ну, по типу, прагматычнасць. Пакуль мы ідзем вось прыкладам так, мы ідзем на прагматычнасць, роўнасць збольшага, але тут плюс-мінус хістаецца яшчэ, і адаптацыю, нягледзячы на тое, што я абіраў больш прагрэс. Ну, паглядзім. Шкада, што адаптацыя і прагрэс супрацьлеглай. Я ўсё яшчэ не разумею, у чым іх супрацьлегласць і што гэта дасць. Ну, паглядзім яшчэ. Новы раён рыхтуецца. Сесія дэлегатаў. Што там за новая прапанова? Вельмі падтрымліваецца. Што цікава, я ж не прымаю зараз законаў. Я так разумею, што рада будзе раміць паседжанні і самі прапановы уводзіць, не ўгледзячы, што б я там не абраў. Так. Пачакайце-ка, гэта ж рэальна тэхналогія. Гэта адчыніла нам рашэнне. Вось гэта тэхналогія, якую я прапанаваў, ну, якую я зрабіў па магчымасці перавыкарыстоўвання нашай энергіі, нашага цяпла, каб вяртаць яго зноў у сістэму для машын. Яно адпраўлена на разгляданне, і яно адпраўлена на разгляданне даволі актыўна падтрымліваецца. Зараз я правяду галасаванне раней, чым гэта можна адкласці, але я правяду яго зараз. Калі вы прагаласуеце за... выглядае так, што яно будзе прынята незалежнасць ад таго, чаго вы жадаеце. Там 51, хутчэй за ўсё, патрэбнае. Давайте адпраўлю на галасаванне. Можа, я не до конца разумею, як гэта працуе, можа. Вось. Тут зараз выглядае так, што ён пройдзе ў любым выпадку. Але, ці падтрымліваеце вы такое, ці не, выкарыстоўванне цяпла зноўку ад машын. Так. Галасаванне Твіча. Можна баланс нейкі трымаць? Цікава, я не ведаю. Напрыклад, гэтае рашэнне ў крок прагрэса, а не адаптацыя. Вось гэты дакладна закон. Ён, я так разумею, залічыцца нам у прагрэс. І калі мы дасягнем прыкладна, я не ведаю, калі будзе аднолькавы ўзровень, можа, калі мы дасягнем нейкай пэўнага ўзроўню, нам прапануецца пакінуць усё ў балансе, альбо нешта адно выбраць. Вось, я так разумею, гэта будзе больш уплываць на задаволенасць некаторых фракцый у горадзе, бо некаторыя фракцыі бачаць ратаванне праз прагрэс, некаторыя праз адаптацыю. Так, галасаванне ёсць. Глядзім на вынікі. Падтрымка. 3 чалавекі ў нас прагаласавала за, 0 супраць. Агульнае галасаванне ад рады 60 галасоў, плюс наверх яшчэ вашыя 24. Такім чынам закон дакладна праходзіць, бо неабходна было 51 голас. Мы для цябе, як чыты, калі вы не жадаеце, каб нешта прайшло, то я магу прапанаваць супрацьлеглае, калі будзе на гэта магчымасць. Я так разумею, там даволі часта бывае такое, што, напрыклад, 30 за, 30 супраць, і ў сярэдзіне 50 хістаючыхся. І вось гэтыя хістаючыся могуць як у адзін бок пайсці, так і ў іншы. Вось. Я думаю, ўсё вырашаецца не абавязкова з твічоўскім галасаваннем, але мне проста падабаецца вось гэта інтэракцыя. Пілігрымы бянтэжыцца, што вяртанне вось гэтай цеплыні ўнутр у машыну можа быць небяспечным. Там меркаванне. Раён амаль гатовы. У нас усё менш і менш, нам усё не хапае дамоў. Нам трэба і з дамамі нешта зноў рабіць. Вось, матэрыялаў нарэшце хапіла. У нас ідзе ў плюс па матэрыялах. Будзем вырашаць зараз праблему з... Так, тавараў у нас недахоп. Давайте-ка тавары. Так, пачакайце-ка, тут здабыча ідзе, і яна таксама не бясконцая. Яшчэ некаторы час хопіць. Давайте... Дзе нашы тавары? Індустрыяльны раён, я так разумею, падыдзе.
Для выраба тавараў. Давайте іх размясцім вось тут у цеплыні. Ага, гэта будзе дрэнна ці добра, я не магу зразумець. Нешта чырвоненькім падсвечваецца, я не разумею, гэта добра ці не. Ну нічога, давайте вось там дзесьці. Яго без розніцы дзе будаваць, можна вось просто тут індустрыяльны комплекс бахаць. Раз, два, три, 4, 5, 6. Разаграваем яшчэ суседнія раёны. Ну так, прыкладна, так? Я магу пацвердзіць? Магу. Так, у нас не хапае каманд для даследавання... Ага, гэты раён уже палепшыць нельга. Давайте паглядзім, што у нас па тэхналогіях яшчэ ёсць. У нас ёсць нейкая тэхналогія, якая дазволіць нам даследаваць тэрыторыя. Штаб скаутаў. Так. Штаб выжывальшчыкаў. База аперацый, дзе афіцеры абіраюць скаутаў, каб для трэніровак, для дальніх экспедыцый. Час даследавання змяншаецца і небяспечнасць тэрыторый зніжаецца. Мне падабаецца гэта ідэя. Альтэрнатыва. Пачакайце-ка. Выжывальшчыкі і скауты. Альтэрнатыўны варыянт. Так. База аперацый, дзе афіцеры аналізуюць тапаграфічныя даныя і пракладваюць шляхі, каб аптымізировать падтрымку, лагістычную падтрымку для экспедыцый. Хуткасць экспедыцыі трошкі падзніжаецца, не так моцна, як у выжывальшчыкаў, але аднолькава зніжаецца небяспека ад тэрыторыі, якую яшчэ я не сустрэў такого, каб яна была небяспечная. Так што тут хутчэй пытанне практычнасці, то бок, што падтрымліваць будуць. Яно з'яўляецца неяк па тыпу крокам у бок, не ведаю, нешта не адзначае. Я думаў, пабачыце, па тыпу розніца ёсць прагрэс, не прагрэс. Дзіўна. Я так разумею, што гэта нейтральная змена, калі я бяру вось гэта канкрэтна са скаутамі. А гэта варыянт з адаптацыяй будзе, вось па значкам толькі глядзячы. Ну давайте пакуль пакінем, мы ў любым выпадку гэта не можам даследаваць, бо у нас не хапае грошай. Экспедыцыі гэта добра. Можа, давайте яшчэ, можа, тэхналогіі нейкі паглядзім. Лагістычныя... вось колькасць каманд. Вось гэта мяне цікавіць. Трэба будзе гэтую паглядзець, калі у нас будуць грошы. Эфектыўнасць збора на 20% падвышаецца. Skyways, што гэта такое? Сецева дротаў, аб'яднаючыя поднятыя станцыі. Ну, то бок, карацей, просто магчымасць на гэтых самых, на канатах перасоўвацца неяк. Нават перасоўваюць цягнікі. Вау! Skyway, гэта будуць літаральна цягнікі ў паветры. Крута, крута. Не трэба, такім чынам не патрэбна бянтэжыцца наконт льда і снега, якія будуць на зямлі. Але ж гэта ўсё роўна небяспечна, іх там ветрам дзьмухне і зваліць. Гранічкі добра, мне падабаецца як штука, але у нас грошай пакуль на ўсё гэта не хапае. Так, не хапае грошай. І Стюарт, у нас не хапае грошай. Hit Stamps. Група сталвартаў прыйшла з ідэяй, як што з гэтым рабіць. Нам трэба даследаванне механічныя фабрыкі. Давайте зробім гэта для карысці горада. Сталварты выглядаюць заклапочанымі, ім не падабаецца ідэі, якія прапануюць іншыя суполкі. Яны бы былі бы шчаслівы, каб вы падтрымалі іх ідэю. Сталварты, на жаль, толькі 11% ўсяго горада. Я прапаную... я не магу... я абавязаны зараз абраць нешта. То бок у мяне я нават з гэтага экрана выйсці не магу. Я не магу паглядзець, якія іншыя прапановы ёсць. Можна сказаць, што мы гэта зробім праз 60 тыдняў механічную фабрыку, і нас адносіны са сталвартамі падмацуюцца. Толькі за гэтае абяцанне. Я так разумею, калі гэта будзе зроблена, яшчэ падмацуюцца. А можна сказаць, што не. У нас ёсць болей важныя рэчы, чым гэтыя, Hit Stamps, гэта мясцовыя грошы. Так, чтобы браць. Я магу, у любым выпадку гэта праблему патрэбна вырашаць. Давайте пагадзімся з імі. Адносіны з імі палепшацца, і з фабрыкай мы разбярэмся.
Так, якая там тэхналогія? На жаль, адкладваецца іншыя нашыя праекты з-за гэтага. А дзе яно? Фабрыкі, вось. Гэта дамова. Што гэта? Механічная фабрыка. Велізарная фабрыка, якая выкарыстоўвае полуаўтаматычную машынерыю, каб рабіць прэфабы і тавары. Ага, добра. Яна адначасова робіць і прэфабы, і тавары. Гэта добра. Але трошкі забрудняе паветра. Трошкі. Варыянт з фабрыкай ад фростлендераў. Ну, альбо вось тых, хто адаптуецца. Адаптысты, карацей. Велізарная, якую выкарыстоўваюць невыкарыстаныя прэфабы і тавары, неважна, як яны пашкоджаны, каб зрабіць новыя з мінімальнымі рэсурсамі. То бок розніца ў памерах і перавыкарыстанні. Толькі людзі з-за гэтага будуць больш хворыя. Ну, выбару ў нас няма, мы пагадніліся на фабрыкі. У прынцыпе, абодва рашэння не ідэальныя. Прэфабы гэта, я іх так называю, таму што я не ведаю, як іх дакладна ўдала перакласці. Прэфабы гэта па тыпу гатовая штука для будаўніцтва. Гэта адначасова і матэрыялы, можна сказаць, проста матэрыялы ёсць. Я б сказаў, у нас ёсць такая штука, як матэрыялы. Прэфабы гэта па тыпу гатовае рашэнне для будынкаў. Вось, яны выкарыстоўваюць вельмі актыўна, то бок яны не ідуць у холад і там пачынаюць будаваць. Яны спачатку рыхтуюць на фабрыках дзесьці па тыпу панелькі такой. Ну, калі так ужо груба гаварыць, то гэта падрыхтаваныя нарыхтоўкі. Вось падыходзячыя. Каркасы таксама, паўфабрыкаты. Таксама, гэта ўсё правільна, проста я не магу спыніцца на нейкім адным слове. Вось моя праблема. Вось, і прэфаб гэта літаральна яно, то бок падрыхтаваны кавалак, які будзе выкарыстоўвацца як аснова для будынка. І такіх патрэбна шмат, бо яны распаўсюджваюцца, літаральна робяць іх дзесьці, дапусцім, у горадзе ў самым цэнтры, і адвозяць сюды, каб пабудаваць цэлую вёску за вельмі кароткі прамежак часу. Таму што людзі там жыць не змогуць, пакуль яно да канца не скончана і цяпло не цячэ па трубах. Вось, таму яны выкарыстоўваюць ось такія рашэнні. Так, чакаем, у нас недахоп грошыкаў. Трошечки нам засталося, літаральна зусім крышачку. Нам бы з таварамі разабрацца, бо адсутнасць тавара ў нас запаволівае таксама праблема. Так, мне падаецца, там... Не хапіла. Я яшчэ гляджу, у нас засталося 99 тыдняў нашага вугля. Гэта таксама вельмі мала. Трэба з цеплынёй разабрацца. Ух. Бясконцая праблема. Этот раён будзе гатовы, а мы адпраўляемся, давайте, у лёд. У нас ёсць група, якая бы прывяла гэтых людзей. Тых, хто жадае. 5 каманд, можа 2000 фростлендераў. Частку іх адвесці да нас. Не, нам людзі пакуль не патрэбны, у нас хапае людзей у нашым горадзе і так. Давайте, пакуль пачакаем іх. Бо мы гэтых яшчэ не рассялілі. Вось, ёсць, хапае грошай. Новыя фабрыкі, калі ласачка, вось гэта. Механічныя фабрыкі вялікія. Робім. Пайшло даследаванне. Гэта у нас таксама будзе займацца вырабам тавараў. Так, яны будуць рабіць толькі гэта. Чаму так слабенька? Ну, добра. Нам спатрэбіцца яшчэ адзін, можа, давайте дадатковае пашырэнне дамоў. Ну, вядома, у нас грошай проста няма. Бясконца не хапае грошай. Я магу пашыраць гэтыя раёны жыллёвыя. Так, жытло я магу пашыраць. Не тое, каб дорага. Адносна нядорага. Але гэтага ўсё роўна не хапае. Тут 30, тут 35. То бок гэты домик, ён усяго... не, 10 дамоў дае. Пашырэння, можа, не хапае ў яго. Тут будынка няма, вы паглядзіце. Давайте... Пашырэнне. Не ежа. З дамамі, вось.
Вось гэты паставім. На жаль, не хапае, ну, на ўсё грошай не хапае, на ўсё. Стрымліваемся пакуль. Так, по вуглю. Оу, что такое? Адносіны з фрустлендерамі пагоршыліся. Что? Я чаму я в сэнсе іх не падтрымаў? 388 фрустлендераў радыкалізіравалася і прыядналася да пілігрымаў. У сэнсе я іх не падтрымаў. Адносіны вельмі ўпала за папярэдніх смерцяў. Ну так, у мяне адносіны з усімі ўпалі. Так. Вось можна паглядзець, чаму настрой у іх падае. Ну, пакажыце мне, чаму у вас настрой нізкі. За смерцей. Так. Ну, усе незадаволены тым, што не так даўно у нас было шмат смерцяў. Мы на папярэднім стрыме былі амаль на самым моманце крызісу, калі б на нас уже просто прыйшлі бы і выгналі бы нахрен на мароз нас. З такім кіраўніцтвам я бы сам выгнаў сябе на мароз. Вось, я не вельмі упэўнены, можа мы нешта паабяцалі, але, ну, не сказана, што яны незадаволеныя. Я не вельмі разумею сам. Халоднае сховішча. Так, Стюарт, некаторыя даследавальнікі і лекары адправілі петыцыю да нас, каб схаваць астаткі рэшткі целаў, якіх мы сабралі на органы. Навука не ведае мяжэй. Спальванне сабраных целаў і вяртанне попелу іх блізкім — гэта страчаны патэнцыял. Павінен наступіць дзень, калі мы зможам выкарыстаць яшчэ што-небудзь з таго, што з іх засталося, гавораць яны. Яны гавораць, што лепей мы іх замарозім. Людзі могуць быць незадаволены зараз, але праз некаторы час яны зразумеюць, у чым быў сэнс, і будуць апладыраваць нашаму прадугледжанню. Што нам патрэбна зрабіць? Прапанова замарозіць рэшту, адмовіцца. Гэта у першым варыянце. Давер да нас моцна падае, але трошкі адносіны са сталвартамі падвышаем. Альтэрнатыва, мы адмаўляемся, гэта трошкі падвышае адносіны з пілігрымамі і пагаршае са сталвартамі, то бок усё дрэнна. Давайте гэтае галасаванне я пакіну на вас, на ваше рашэнне, што мы робім. Захоўваем людзей, захоўваем рэшткі альбо аддаем іх, ну, так, захоўваем рэшткі альбо адмаўляемся ад захавання гэтых цел у сябе дзесьці на сховішчах, складах нейкіх, я так разумею. Там дзяўчыне зрок вярнулі, а яны... Так, але ўсё ж такі гэта мы робім не па жаданню памёрлых альбо іх сямей. Мы ўсё яшчэ можна неблага так людзей раззлаваць гэтым. Так, давайте-ка ваше галасаванне, ваше меркаванне наконт гэтага. Маё слово будзе ўсё роўна апошнім, таму што я, ну, у мяне ёсць сваё меркаванне, я жадаю пабачыць вашае. Першае, нагадваю, гэта замарозіць рэштку. Другое, гэта адмовіцца замарожваць і вяртаць попел да родных. У нас пакуль падзеліліся меркаваннем. Угу. Я пачакаю яшчэ трошкі. Трэба рэлігійная догма, якая будзе казаць, што тыя, хто дапаможа іншым пасля смерці, трапіць у трапічны рай. Мне падаецца, гэта выправіла бы праблему. У нас меркаванне то ў адзін бок, то ў другі хістаецца. Зараз усё зноў усталявалася на 50 на 50. Я яшчэ трошечкі пачакаю. Добра. Я лічу, зараз маё разважанне, што гэта з практычнага пункту гледжання навукоўцы маюць рацыю. Гэта дакладна неблагая ідэя з практычнага пункту гледжання. Ці чытаў ты цудоўны новы сусвет? Не чытаў. Калі гэта па фільм, які зроблены па кнізе, ну, ёсць жа цудоўны новы сусвет, фільм, серыял.
Калі гэта адно і тое, што я глядзеў серыял. Калі гэта ўвогуле пра рознае, то не, я тады не ведаю увогуле, што ў кнізе. Вось, моя прапанова, толькі чытаў, так? Я проста ёсць серыял, і вось серыял я глядзеў. Дык вось, я згодны з навукоўцамі у гэтым выпадку, што гэта неблагая ідэя захоўваць рыштункі, таму што яны могуць паспатрэбіцца пазней на нешта. Навука так і працуе, па тыпу, ты ніколі не ведаеш, што табе патрэбна ўвогуле. Вось, у пэўны момант гэта можа апынуцца вельмі важным. Але ў даны выпадак мы яшчэ гаворым пра стабільнасць у горадзе. І каб абіраем паміж двума, практычны бонус для нас будзе канкрэтна адмовіцца ім і выдаваць людзям хоць бы рэшткі іх, хоць і попел іх памёрлых. Такім чынам гэта трошкі супакоіць горад, бо могуць быць праблемы. Давайте адмовімся ім. Гэта трошкі падвысць адносіны пілігрымаў і трошкі раздуе сталвартаў, але перажывем неяк. Які сэнс іх захоўваць далей? Узялі карысныя часткі, а астатнія родным аддалі. Невядома, калі як мы зможам іх выкарыстаць, а месца на складах на іх змарнуецца. Гэта таксама неблагі варыянт. Я бачу бота так. «143 человека замерзло до смерти». У сэнсе? Гэта з-за таго, што у нас не хапае... Цяпла ў нас хапае, то бок людзі будуць паміраць, калі ў нас няма дамоў. Нам трэба з дамамі. Я думаў, гэта не такая вялікая праблема. Ахахах. Халера, халера, халера. Гэта дрэнна. Давайте дамы. Хуценька дамы будуем. Дзе б яшчэ так? Вось там можна добра... О, там мы дакладна павінны пабудаваць некалькі яшчэ. Давайте капаем туды. Раз, два, тры. Нам спатрэбіцца хутчэй за ўсё ў некалькі заходаў гэта рабіць, бо нам не хопіць. Некалькі разоў мы разаб'ем там лёд, і вось тут вось жылы яшчэ комплекс зробім вялікі. Я не магу яго забаніць чамусьці. Дай-ка я пагляджу. Он мне паказаны як падазроны персанаж. Ён створаны быў літаральна 10 дзён таму. Дзе я магу яго... О, я яго таксама не магу забаніць. Дзівосна. Але не, пачакай. Я можа... У меня проста нейкая кнопка быццам бы полезла не туды. А ё-моё. Твіч, што ты робіш са сваім UI-ем? Вось, я адправіў яго. У мяне кнопка ў нечаканым месцы была. Яна там быццам бы на графе нейкай з'явілася. Дзіўна, дзіўна, я не разумею, мне падаецца, штось цяпер скажае мне. Ну добра, разабраліся. Цудоўна, мы разаб'ем тут лёд, і я зараз карыстаюся бонусамі, якія дае вось розныя тэрыторыі. Мне падабаецца трошкі гэта ідэя, што мы не толькі павінны адаптавацца да той мясцовасці, якая ў нас ёсць. Это неблагая ідэя, мне падабаецца. Дабяремся зараз, разаб'юць лёд, і мы вяртаемся яшчэ да гэтага. Так, тэрыторыя, якая каля нас. Гэта вы поўнасцю яе? Апраўляе рэсурсы Лондон. Там яны яшчэ засталіся, таму гэта нічога не змяняе. Нам спатрэбіцца больш экспедыцый. Давайте, я магу адправіць сюды? Патрэбна 10, недастаткова. Трэба больш каманд. Давайте-ка тады. Блин, ну ўсё трэба, на ўсё патрэбна грошы, ўсё трэба пашыраць. Халера. Тут мы возьмем яшчэ раз, два, тры. І... я ж магу разгарнуць, што я сабе тут праблему ствараю. Вось так. Ну і давайте вось так, неяк. І будзе яшчэ хутчэй усё трэці заход сюды. Таму што мне тут зверху патрэбна будзе пачысціць трошачкі. Патрабаванне сталвартаў выкананы, іх давер вырастае. Гэта мы тэхналогію гэтую даследавалі, якую яны жадалі фабрыкі. Так. Трэба пашырыць нашыя лагістычныя маршруты, нам трэба больш каманд. Так, вось гэта цікава. Лагістычны не прытулак, бэй, гэта ўвогуле, ну,
шмат чаго. Карацей, будзе порт. Лагістычны порт. Так, які будзе трымаць толькі неабходны важны рыштунак для выжывання і будзе прадастаўляць трэніроўкі, як іх выкарыстоўваць эфектыўна. Такім чынам у нас будзе гэта патрабуе 600 працоўных і 20 каманд. Альтэрнатыўны варыянт, дзе машыны робяць рыштунак для экспедыцый па патрабаванню, каб мінімізаваць персанал і неабходнасці у гэтым самым у сховішчы. Гэта будзе менш працоўных патрабаваць, але будзе трошкі менш каманд. Мне зараз каманды жэсць як патрэбны, таму лічу, што рашэнне форстлендераў для нас больш карыснае. Нам трэба ісці на вуліцу і шукаць яшчэ нейкія сродкі. Гэта нам дакладна спатрэбіцца. Так, я могу лёд разбіць яшчэ і тут. Давайте-ка вось так. Вось так. Вось такім чынам. Калі яно апошняю вось гэтую скончыць, я пачну будаваць уже тут дамы. Бо дамы тут атрымаюцца вельмі эфектыўныя. Там атрымліваецца прытулак, у якім можна і дамоў больш пабудаваць, і адначасова яшчэ і яны будуць цяплей, бо там, ну, такая піровіна, як яна, забыўся, каньён. Так, з вуглем 85 тыдняў засталося. Зараз яшчэ, калі вырашыцца з... Так, это індустрыяльныя дамы. Калі вось новая тэхналогія будзе, мы яшчэ адправім, пашырым нашай каманды і будзем адпраўляць больш на пошукі паліва. Нам патрэбна нейкі перманентная крыніца паліва па-за межамі горада. Цікава выглядае, быццам да кропкі, якую ты пазначыў, пацягнулася рука з дыму. Так? Якую кропку я азначыў, я трошки не зразумеў, чым гаворка. Тут эфектаў увогуле, так сказаць, іх даволі шмат цікавых. Мне падабаецца, калі у нас быў крызіс, як нафтай пачало монітор заліваць. Малаточак? Так, зразумеў. Эфектаў тут цікава хапае. Так, у нас яны расчысцілі гэтую тэрыторыю збольшага. Я, можа, тут атрымаецца. Так. Глядзіце, тут знізу, калі я пачынаю будаваць, ёсць 3 палоскі. Першае, гэта што я магу, мне патрэбна выкарыстаць 6 гексаў. Я магу да 6 гексаў выкарыстаць, каб пабудаваць гэты раён. Унізе паказваецца тыя бонусы, якія я магу атрымаць. І зараз там плюс 20 цяпла і плюс 10 дамоў. Я магу выкарыстаць іх да 3. Вось зараз я гэта і зрабіў, літаральна максімум, які я мог сабе дазволіць. І астатняе я буду будаваць ужо зверху, таму што яны бонусам мне не дадуць. Таму мне эфектыўней проста паставіць штосьці на вышыні. Такім чынам у мяне атрымліваецца раёны, якія на палову унутры, на палову звонку. Яны зараз яго пачалі будаваць. Мне падаецца, яшчэ лёд прыйдзецца тут раздрабіць. Тут яшчэ на 3, мне падаецца, хапае, і я вось тут... ну, в прынцыпе, тут больше не атрымаецца. Мне патрэбіцца ўжо адразу наступны раён дамоў. Вось гэты. Я ім скарыстаюся. Вось так. Можна пабачыць. Я яшчэ дадаю цяпло за таго, што бонус таго, што 2 паблізу раёну знаходзяцца. То бок яшчэ больш цяпла. Гэта больш эфектыўна атрымліваецца выкарыстаць гэтую прастору. Вось, атрымліваецца 2 раёна, якія будуць у нас даволі эфектыўныя дапамагаць адзін аднаму. Спадзяюся, у нас хопіць з-за гэтага у нас хопіць нарэшце дамоў, хоць часова. Так, я бачу, што у нас трошки ўжо праблема з хутка скончыцца сховішча для вугля. Давайте прыпынім здабычу яго. Ось зараз пайшло ў мінус, але зусім крыху. Так мы працягнем трохі даўжэй. Так, тут нейкая падзея. Эрнест Бевен, 37 гадоў. Наладжвальнік... Як яны? Трубаш. Правильно? Я ж мне нешта ўсё клініць некалькі разоў. Труба ж яна ж труба, правильно? Я ж не нешта прыдумаў. Так, я зараз сабе.
Ну так. Выглядае, што так. Вось, труба. Ён назіраннік, усталёўшчык труб. Слухае, як гучыць вецер. Гучыць як proper belter, я не ведаю. Белт гэта пояс. Ну, альбо... Не ведаю, гаворка пра вецер. Гучыць як сапраўдны, ну, я так разумею, моцны вецер. Выглядае так, што мы сёння нікуды не пойдзем. Мне падабаецца нічога не рабіць, але так будзе найлепей. Да закону на смены Эві заўсёды бянтэжылася, што я не вярнуся. Так жа, як і стары Бенезер. Прымёрз да трубы, як лядышка. Але гэта ў мінулым. Зараз мы жывем, каб змагацца за наступны дзень. Мы заўсёды можам адрамантаваць усё, паправіць усё заўтра. Гэта вось новы наш закон абараняе працоўных ад смерці. Каменар трубачыст? Ну, не зусім. Ён па тыпу усталёўшчык труб. Фітер увогуле, ну так, усталёўшчык. Ён ставіць гэтыя трубы і падганяе іх адна пад адну. Так, у нас усё яшчэ бясконцыя крызісы. Мяне гэта напружвае тое, што у нас няма такога рэсурса, які быў бы... Вось, у гэтага хапае, і ўсё. Можа, гэта і гульня была бы не такая цікавая. Але ў нас бясконцы крызіс чагосьці адбываецца. Проста не закідваецца ніколі. Так, тут ёсць руіны, з якіх можна прафабаў яшчэ здабыць. Не толькі каб нам зараз гэта было востра неабходна, але трэба за гэтым назіраць. Што гэта? Гэта ж аўтаматоны, так, я нешта. Там здзівіўся, гэта проста аўтаматоны ідуць па сваіх справах. І чыгуначка. Ідзе ў горад. Зараз яшчэ другі раён будзе гатовы. Оп. І ўжо мінус 16 па гэтым самым, па дамах. Гэта ўжо плюс-мінус. Неблага было бы пашырыць абодва гэтых раёна. Давайте гэта і зробім. Вось так. Гэтаму раёну пашырэнне зробім. На 3. І вось гэтаму, хутчэй за ўсё, месца тут не хопіць. Для яго пашырэння. На яго і грошы не хопіць. Пакуль што. Это дасць нам трошкі дадатковага жылля. Бо невялічкі недахоп ён. Монтажнік. Ось, таксама падыходзіць. Так, ресурсы тут хутка скончацца. Новы лагістычны будынак. Гэта вось прапанаваны быў імі. Ім спадабалася тое, што мы прынялі за гэты самы. Як ён? Дадатковы будынак для іх. Дзе яны? Лагістычныя. Лагістычны вось гэты док. Патрэбна грошай. Галера. Здзяўблі. А што я магу... У індустрыальным, мне падаецца, у мяне ёсць нейкі новы. Механічная фабрыка вось гэта. Ці яна патрабуе... Я не ўпэўнены, што... Ну вось у нас недахоп трошкі з-за таго, што тавара у нас не хапае. Вось гэтая фабрыка была бы неблагая механічная. Яна будзе патрабаваць трошкі больш працоўных, але будзе дадаваць яшчэ нам выраб прэфабаў у тыдзень і тавараў. Даволі моцна па таварах, калі шчыра. Неблага было бы яе будаваць. Это дадатковы будынак для... Куды яго можна паставіць? Я так разумею, у індустрыяльныя раёны. Так, вугаль пакрыху скончваецца. Наши рашэнні. Нам трэба пашыраць нашу цёплы сезон. Неабходнасць у паліве, у цяпле знізілася, і ў нас зараз ёсць вольны яшчэ вугаль. Давайте яго паэканомім яшчэ. Яшчэ менш вугля здабычу яго знізім. Так, вось мінус 15, няхай так ідзе. Вось на гэтым мы спынімся. Пакуль цёпла, будзем эканоміць вугаль. Мы яшчэ пакуль не знайшлі перманентнага сродка для вугля, не для вугля, а для нашага паліва. Ім яшчэ ў галаву не прыйшло, што можна нафту выкарыстоўваць. Я так разумею, што нам толькі праз даследаванні тэрыторыі можна нешта зразумець. У горы можна адправіцца.
Яшчэ далей. Правал нейкі, яшчэ горы, высокі праход, зноў горы. Так, закінутае ўзбярэжжа. Я гляджу, і тут... О, блин. У мяне ёсць невялічкая падказка. Я тут бачу нафтавыя гэтыя самыя канструкцыі, і хутчэй за ўсё нашая тут, на гэтай тэрыторыі, мы нафту і знойдзем. Это тое, што нам будзе патрэбна. Так, мы чакаем пакуль. Я чакаю рэсурсаў. Я возьму зараз, пабудую яшчэ нам. Выпраўляем далей нашыя балансы. Нам спатрэбіцца даследавальніцкая наша, лагістычная. Вось, новы будынак сюды. Цудоўна. З ім у нас будзе больш каманд, якія будуць адпраўляцца ў снег. О, я гляджу зараз на надвор'е, і прагнозы вельмі дрэнныя. У бліжэйшы час будзе падзенне тэмпературы, потым яшчэ раз падзенне і яшчэ раз падзенне. 3 раза знізіцца тэмпература. Хутчэй за ўсё, нам трэба бегчы, як шалёным, зараз шукаць сабе сродак цеплыні. Трэба больш паліва. Так, а што я магу? Я магу яшчэ пакуль заняцца, пакуль яшчэ ў мяне тут пашыраецца. Матэрыялаў у нас мы ідзем у плюс, але гэта ненадоўга таксама. Нам трэба па ежы, мы таксама ідзем у плюс, але гэта таксама ненадоўга. Гэта вельмі ўсё дрэнна выглядае для нас. Давайте сабе месца для... Ну, дамы. В першую чаргу дамы. Бо людзі літаральна пачнуць паміраць, калі не будзе хапаць, дзе укрыцца. О, тут ёсць месца для яшчэ аднаго раёна. Цудоўна. Ставім. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Вось так. Будзе яшчэ больш цеплыні і яшчэ жылля. Дакуль? Што дакладна дакуль? Пра цеплыню? Пра падзенне тэмпературы? Калі глядзець проста на тэмпературу, то звычайна адзін такі значок адзначае падзенне на 10 градусаў. І калі так лічыць, зараз мінус 30, атрымліваецца, што гэтыя 3 падзення будуць азначаць, што упадзе тэмпература да мінус 60. У першай частцы падала, не памятаю, по-моему, самы дрэнны момант было мінус 90, нешта такое, мінус 80. Можа, мінус 100. Так што гэта будзе зусім непрыемна. Хутчэй за ўсё, гэтыя людзі звонку горада, вось гэтыя, пасля гэтых некалькіх падзенняў яны могуць там і не выжыць, ёсць верагоднасць. Таму нам лепей было бы іх сабе забраць. Як яны даведаліся, што прыйдзе холад? Метэаролагі? У іх ёсць вось аэрастаты розныя, за якімі яны назіраюць, і яны ўсё ж такі не дурненькія. Вось. Могуць прагназаваць. Хутчэй за ўсё яшчэ сезонная, то бок, ну, нейкія яшчэ ёсць патэрны таго, як надвор'е змяняецца ўжо. Я за столькі гадоў у цемры гэтай яны ўжо трошкі адаптаваліся. Ну і плюс нам жа, як гульцам, трэба неяк хоць неяк дапамагчы, інакш гэта ўсё дрэнна скончыцца для нас. Вельмі хуценька. Так, там раён ужо дабудаваны. Цудоўна, дамоў хапае. Гэта нам чым нам это нейкі бонус дае хоць трошкі. Не, ніякага бонусу у нас гэтага няма. Так, і мы такім чынам можам яшчэ, калі выраб тавараў наладзім, а я магу яго вырашыць літаральна аднім паляпшэннем вось гэтым. Мне толькі патрэбна шмат грошай, на жаль, на яго. Я магу паставіць яго ў індустрыяльны нейкі раён, і мы атрымаем сабе неблагі прыбытак па таварах 40. І гэта выправіць наш і гэты крызіс таксама. Ну, метэаралогія нават са спадарожнікамі касмічнымі не вельмі добра яе прадказваюць нават на тыдзень. Гэта так, гэта так. Магчыма, зараз я проста прыдумваю і спрабую абараніць тое, што ўвогуле мяне неяк не датычыцца. Але уявім сабе, што можа быць, неяк надвор'е змянілася і стала больш стабільным, калі тэмпература упала нахрен. Па тыпу змена сезонаў ўжо не так важна. По тыпу, вось прыкладна. І то гэта падзенне у межах по тыпу тэмпература будзе ад мінус 30 да мінус 40, альбо ад мінус 40 да мінус 50.
То бок, ну, прыкладна такое прадказанне. Так. У мяне павінен быў, вось, у меня з'явіліся новыя каманды, давайте адправім на ўзбярэжжа людзей. Тут мы павінны знайсці нафту нават прапануецца. Там дзесьці туды адправіліся тыя, хто дзіўна пахавалі мёртвых, выкарыстоўваючы нафту. Адпраўляем туды экспедыцыю. У нас ёсць яшчэ вольныя групы для экспедыцыі, таму давайте адправім кагосьці яшчэ куды-небудзь. Гэта патрабуе 20, гэта таксама 20, гэта 25, вы чмурэлі. Вось сюды можна адправіць. Давайте сюды, тут ёсць вугаль нейкі. Хоць кудысьці гэтая экспедыцыя адправіцца, штосьці карыснае зробіць. Пакуль не замёрзла ўсё нахрен. Так, тут амаль адзін раён, які хуценька проста будзе непатрэбны. Гэта яны здабывалі прэфабы для нас. Скончыўся. Гэты раён можна... Ці магу яго разбурыць? Так, я магу яго разабраць. Ці магу яго пашырыць неяк? Давайте разбярем яго. Так, ад сталварты, вы чаго не задаволеныя? Ім не падабаецца, што горад у асноўным выкарыстоўвае адаптацыю. Зразумеў. Угу. Зараз я трошки бачу. А чаму у сэнсе? Прагрэса ж даволі шмат. У мяне ж значэнне прагрэса не вельмі адрозніваецца ад адаптацыі зараз. Мо лепш варыятаў не чапаць, а яны ж усе законы аб здабычы нафты заказваюць. Мне трэба знайсці нейкі сродак паліва для майго горада. І гэта будзе, хутчэй за ўсё, па тэме гульні, гэта будзе нафта. І гэта будзе мець сэнс. На жаль, мне прыйдзецца хутчэй за ўсё змагацца з гэтым за тую групоўку, якую, я нагадваю, мы гулялі ў пралоге. У пралоге там была групоўка, якая пахавала сваіх мёртвых у нафце. І яны качэўнікі, вандроўнікі. Вандроўнікі, якія выкарыстоўвалі месцы, дзе могуць запускаць старыя дрэдноуты. Вось, нафтай гэтай. Так што, магчыма, это наш варыянт на выжыванне. Мне падаецца, гульня меня сюды і штурхае, я буду яе слухаць у гэтым выпадку. Так, мы можам зараз пабудаваць механічную фабрыку, вось тут. Паставім яе у гэтым раёне. І такім чынам падвысім сабе выраб тавараў і яшчэ прэфабаў. Варыянты, альтэрнатывы прэфабаў пакуль хапае, але гэта ненадоўга. Нам патрэбна пабудаваць яшчэ адзін індустрыяльны раён. Дзе тут у нас? А, вось гэтая прэфаба, вось яна тут ёсць. Давайте тут расчысцім трошки. Ёсць? Нейкая нова падзея. Леонард Сатан, 23 года. Арологіст. Я не ведаю, што гэта такое. Рамантуе гадзіннік. Уявіце сабе, супольства пабудавана на прасоўванні, на тэхналагічным прагрэсе, скажем так. З даследаваннямі, якія прасоўваюць мяжы механічных ведаў. У адзін дзень мы не толькі можам перабудаваць нашых аўтаматонаў, але палепшыць іх дызайн. Магчыма, зрабіць тых, якія больш падыдуць да нашых патрабаванняў, тых, хто ніколі не зламаецца. Альбо нават такіх маленькіх, як гэты гадзіннік. Я бы жадаў жыць у горадзе, які бы быў наперадзе гэтых намаганняў. Горад узяў крокі на конт прагрэса і стал варты ўсё роўна незадаволеным тым, што мы ў асноўным чамусьці да адаптацыі схіляемся. Дзіўна. Я просто нечакана, што ён стварае гадзіннікі. Ну так, я просто як ён, халонаджыст, я нават не запомніў слова гэта упершыню тэкст з такім сустрэўся. Так, там амаль разбілі. Гэта мы пабудавалі цудоўна. Вы паглядзіце, мы нарэшце не ў нейкім бясконцым крызісе. У нас зараз усяго хапаем. Калі горад не будзе расці, то мы будзем накапліваць зараз гэтыя рэсурсы, якія ў нас ёсць. У нас нават ежы ў плюс ідзе.
Так, мы можам сабе разабрацца тады з нафтай і нешта далей будаваць. Адзіная праблема, што мы хуценька сутыкнемся, гэта тое, што будзе надыходзіць холад. Вось зараз літаральна ён амаль прыйшоў. І мы сутыкнемся з тым, што патрабаванні ў вугле падвысяцца. Патрабаванні ў цяпле падвысяцца. Нам трэба будзе з гэтым нешта вырашаць. У нас толькі падзенне тэмпературы наперадзе 3 разы. Добра, што мы хоць дабраліся да нейкага хоць трошкі стабільнага моманту. Даследаванне новых тэрыторый яшчэ пакуль ідзе, а першае падзенне ўжо вось-вось. Літаральна праз пару тыдняў. Давайце даследаванні яшчэ нейкія будаваць. Пакуль мы гэта можам яшчэ. Рэсурсы, ацяплення. Апгрейд генератара, патрэбная нафта. Так. Палепшаныя руднікі вугальныя. Вось гэта цікава. Так. Выбухоўныя руднікі, яшчэ больш нафты. О, яшчэ больш вугля. Угу. Але справа ў тым, што мне патрэбна не хутчэй атрымліваць іх. Я не разумею, я магу палепшаныя руднікі вугальныя рабіць, але мне патрэбна не каб хутчэй яны здабывалі нафту. О, не нафту, вугаль. Мне патрэбна, каб яны рабілі гэта як мага больш эфектыўна. Так, гэта з ежай. Як мы можам знізіць патрабаванне ў цяпле альбо ежы? Просто патрабаванне па ежы, па цяпле для раёнаў па вырабу ежы. Гэта немножечко трошки, гэта не да нас. Вось гэта што? Дадатковы будынак, які будзе дадаваць яшчэ трошки цяпла. Але будзе забруджваць паветра. Так. Угу. Цеплыня. Можа, ёсць яшчэ нейкія варыянты? Вугаль, матэрыялы. Фабрыкі. Ежа. Аўтаматызаваная праца. Супольства. Вежы па назіранню. Шпіталі. Школы, я так разумею? Ага. Гэта яшчэ тэхналогія дадатковая. Гэта магчымасць горада, то бок яшчэ прыняцце законаў некаторых. Гэта ўжо 4-й стрым, усё яшчэ не склеілі дошачкі. Так. Я ўсё яшчэ разбіраюся, як гэта гульня працуе. Яна даволі вялікая, але гэта, я думаю, нармальна для такой, по тыпу глобальнай нейкай штукі. Бо яна не зусім спрабуе быць у нешта мелкае, яна спрабуе быць у нешта вялікае. Дайце мне літаральна момант, пару хвіліначак, я вас пакіну на, давайте нейкі плюс-мінус прыгожы кадр. На жаль, яно так замарозіцца. Я вось так вось вас пакінуў. Літаральна вяртаюся праз пару хвілінак. Зараз буду.
Я тут. Я вяртаўся, так. За цыгаретамі я не хадзіў, я не палю, але не бянтэжцеся, я тут заўсёды дзесьці недалёка. Што ў нас план які? Які ў нас план? Мы далей. Зараз у нас экспедыцыя скончыць дзесьці яшчэ праз 9 тыдняў яны скончаць агледжваць гэтую тэрыторыю, разбірацца з яе маршрутамі ўсё гэтае. Таму нам прыйдзецца неяк прачакаць да гэтага моманта, каб мы хоць нешта новае даведаліся на той тэрыторыі. Замест гэтага, я думаю, што трэба рыхтавацца з таго, што мы будзем зараз рыхтавацца да холада. Што нам можа быць карысным? Давайте паглядзім яшчэ раз, што ў нас па рэсурсах ёсць на нашых тэрыторыях. У нас ёсць ежа, вось гэты бясконцы сродак крыніцы ежы, якую мы можам здабываць. Вось тут ёсць. Ежа ў нас літаральна трошачкі больш, чым патрэбна. Гэтага недастаткова. Калі ў нас рэзка вырасце колькасць людзей, гэта імгненна проста знікне. Таму, мне падаецца, пад гэта трэба рыхтавацца літаральна зараз. Што гэта? А вы што за будынкі такія? Гэта дадатковыя сховішча? Для вугля і нафты. Цікава. І гэта яшчэ дае бонусы дадатковыя. Патрабуе 100 працоўнай сілы. Гаворыць, што патрабаванне ў бліжэйшых раёнах знізіцца. У раёнах здабычы знізіцца. То бок вось гэтае. То бок калі мы яе тут паставім, яно будзе патрабаваць менш людзей для працы, але ж гэта ўсё яшчэ сховішча. І гэта не выпраўляе нашу праблему моцна. Матэрыялы, тавары, ежа. Ну, у нас няма праблемы са сховішчамі, калі шчыра. Ну, па тыпу, у нас яна не хутка запоўніцца. Таму, я думаю, можна адкласці гэта на потым. Мы не ведаем, што ёсць нафта, але сховішча для нафты ты ўжо маеш магчымасць пабудаваць. Дарэчы, не жадаеш пабудаваць сховішча плутонія? Ну, пра нафту яны ведаюць. Яны проста не ведаюць яшчэ не прыдумалі, можа, не ведаю як. Зараз скажам, у чым іх наратыў, калі дабярэмся да яе. Вось, так-то пра існаванне нафты яны ведаюць. Ім проста, можа, не прыйшло ў галаву, што яны могуць пхаць гэта ў генератар. Вось такая ідэя магла не прайсці ў галаву. Так, давайте, ось тут ежа у нас ёсць. Давайте тут спецыяльны будзе раёнчык па здабычы ежы. Я яшчэ пачышчу вось гэтую тэрыторыю. Она павінна нам дазволіць аб'яднаць, можа, раёны. Калі атрымаецца, я бы пабудаваў, мне падаецца, яны адзін аднаму бонус даюць. Калі не, то і халера з ім, але ж гэта не той, каб шмат каштуе. Што па сховішчах увогуле? Так, 50 тысяч у сховішчах можна захаваць. Матэрыялы так-то даволі калі паглядзець, то насамрэч, можа, сховішча і трэба будзе будаваць хуценька, толькі не зараз. Там до урана ўжо дайшлі вельмі хуценька, разагналіся. Так, гэта здабыча, а здабыча у нас матэрыялаў, добра. Ежа. Нам 6 раёнаў патрэбна. Ой, блин, гульня, што ты робіш? Так. І тут мы будуем 3 раёны, цудоўна. Абагрэў мы атрымалі такім чынам, калі пабудавалі гэта вось такім длінным ланцужком. На жаль, ежа раней ці пазней скончыцца, таму гэтая цеплыня, якую мы атрымаем, яна толькі часовая. На жаль. Ідзе будаўніцтва.
Прыгожанька зараз просто сачу, як будуецца. На жаль, трохі занадта хутка, ну, па тыпу, няма нейкай анімацыі, там нешта, што будуецца адно наверх, адно на адно, просто з'яўляюцца кавалкі. Але сам факт, яно такое ўверх хуценька расця. Мне падабаецца, што гэтыя раёны літаральна такія гібкія, у сэнсе, што яны адаптуюцца пад тое, дзе яны пабудаваны. Это добра выглядае. Ось тут яшчэ адзін будынак прапусцілі, яны нешта такія, о, блін, зачапіліся. Алера, мы забыліся на будынак. Так, подніжаецца наадварот тэмпература, падвышаецца холад. Што гэта? 98%. Ага, там даследаванне тэрыторыі амаль скончана адной. Давай паглядзім. Вось гэты раён амаль скончана. Давай ужо. Едьце назад, калі ласка. Угу. Вось, закінутае ўзбярэжжа. Тут нейкая галоўная... Стары дрэдноут. Гэта вось месца з пралога, дзе мы гулялі за вандроўнікаў. Разваленая машына ляжыць падзелена, ну, над каньёнам. Вагоны разваліліся у бліжэйшым снезе. Тут бачаны прызнакі таго, што тут былі людзі, прыходзілі і ўходзілі на гэтае месца, нават хавалі тут свае прыпасы. Але што больш за ўсё ўразіла нашых скаутаў, гэта вялікая колькасць падрыхтаванага і нафты. Магчыма, гэта ёсць той сродак, які нам патрэбны. Мы знайшлі нафту. Мы сможам тут пабудаваць новую калонію? Добра, давайте. Старые, як яны? Тумбс. Месца пахавання. Давайте старые кладбішчы. Так. На разбітым беразе знаходзіцца стары дрэдноут. Выглядае так, што яго змянілі, каб ён мог працаваць на нафце. Ён знаходзіцца, так як ён знаходзіцца каля блізкіх залежаў, ну, вялікай колькасці, багатых залежаў нафты. Магчыма, гэтае месца было станцыяй заправкі, але глыбока ў цёмных гэтых самых пулс. Ну, плямах, не плямах, як яно. Пул гэта, ну, і пляма можа быць, альбо басейны, ну, вось там, дзе налітая нафта, знаходзяцца радкі замерзлых цел, абгорнутых у анучы і пакладзены ў глыбокія калодзежы. Нашыя скауты дрыжаць пры толькі поглядзе на гэта. Гэтыя крыніцы нафты дакладна вырашаць нашы праблемы з палівам. Але ці гатовыя мы разабраць гэтыя магілы, каб атрымаць з іх усё? Што нам патрэбна зрабіць? Прыбраць целы альбо паважаць мёртвых? Справа ў тым, што гэтыя мёртвыя целы належаць не нам. І калі мы сустыкнемся зноў з групоўкай гэтай, у нас можа быць вельмі вялікі канфлікт. Так. Прапаную тады, давайте, каб не было магчымага наступнага канфлікта, мы знойдзем яшчэ нафту і будзем нешта з гэтым разбірацца. Давайте мёртвыя няхай будуць пахаваны як пахаваны, то бок усім мы карыстацца не будзем. Нафта выратуе горад, але нам трэба адаптаваць наш генератор, каб выкарыстоўваць яе. У гэты час нам трэба атрымаць нейкі
надзейны сродак, ну, по тыпу паставы надзейныя зрабіць. Нам трэба пасярыцца па-за межамі Новага Лондона. Стварыце калонію на старым дрэдноуце і аб'яднайце яе шляхам да Новага Лондона. Толькі тады мы можам быць упэўнены, што ўсё будзе ў парадку. Добра. На паузу пакуль. Давайте агледзім яшчэ, што гэта на тэрыторыі ёсць. Пракінутая карета. Сярод карт. Ну, это ж по типу карета. Мы знайшлі стары навігацыйны запіс. Мы не можам падарожнічаць бясконца. Мы толькі можам прайсці праз гэты... І каб толькі мы маглі прайсці праз гэты каньён, мы бы змаглі зрабіць перманентную базу каля нафты. У карэце знаходзіцца вялікая колькасць ядзер. Так, давайте забярэм. Команды, 5 команд будзе займацца, забярэ гэтыя ядры, прынясе ў горад. Тут у нас што? Старая цистерна. Ага, танкер запоўнены нафтай над каньёнам. І будзе небяспечна здабываць яго, нафту з яго без дадатковага рыштунку. Можна адправіць... Хто гэта? Хто такі Маунтанірс? Угу. Ну добра, давайте прыйдзем пазней. Нам трэба, каб гэтым заняліся спецыялісты, мы не будзем рызыкаваць. У нас ёсць яшчэ 10 каманд. Гэта патрабуе 20. Патрабуе 10. Кладбішча. Добра, давайте туды адправім гэтую каманду. Я спадзяюся, мне ж не спатрэбіцца зараз. Хутчэй за ўсё спатрэбіцца. Давайте, пакуль каманды не будзем адпраўляць. Патрабуе 20 каманд фростлендераў. І патрабуе шлях да горада. Давайте тады вось робім шлях да горада. Ну, а у чым праблема? Я не магу так проста гэта зрабіць. Так, добра. Тады робім вось так. Вось так. Ну і ўсё, на гэтым шлях скончаны. Няхай будуць шлях. Нягледзячы на тое, што цяпло упала, мы можам зараз... Ну, давайте пачнем здабычу вугля зноў. Будзем кампенсаваць. На жаль, людзей вольных у нас няма на тое, каб гэтым займацца. Ды халера. То адно, то другое. Я так бачу, што насельніцтва хутка вырасце. 95%. Так, хутка будзе яшчэ рост насельніцтва. Так што мы зможам выправіць трошкі сітуацыю. Мне не падабаецца, што сталварты незадаволены. Давайте, можа, ім нешта паабяцаем. Так. Давайте даследаванне. Яшчэ адно ёсць даследаванне. Вызваленая маладосць. Давайте гэта. Вольная маладосць. Социум. Маладосць. А вось гэта. Няхай будзе гэтае даследаванне хоць трошкі падвысіць настрой. Што цікава, у нас не хапае людзей для працы, і гэта значыць, што мы не можам здабываць дастаткова вугля, то бок мы зараз праядаем свае запасы. Так, робіцца зараз шлях, ён амаль пабудаваны. Так, яны амаль скончылі за гэты шлях. Усё. Шлях ёсць. О, і горад вырас. 2000 чалавек яшчэ дадалося да нашага горада, што цудоўна, але я прыпыню. Таму што у нас рэзка зараз не хапае і дамоў, і не хапае і матэрыялаў. З ежай толькі ўсё добра. Давайте гэтых людзей вольных адправім на здабычу вугля. Так, вось зараз запасы вугля будуць расці. З такім тэмпам у нас хопіць на 41 тыдзень гэтага вугля. Але падзенні яшчэ будуць, так што рыхтуемся да гэтага. Дамоў у нас не хапае. Зараз зноў.
трэба забяспечыць іх дамамі, бо людзі будуць незадаволены. Мы ўжо ведаем, як гэта працуе, гэта дрэнна скончваецца кожны раз. Так, жытло тады вось тут будзе ў нас вось такім чынам. І яшчэ 3 месца вось так. Здымаю з паўзы. Гэтага павінна нам хапіць літаральна вось роўненька. На жаль, больш не будзе. Тут я яшчэ магу пашырыць раён. Мне патрэбна 3... Блин, на гэта грошы пайдуць яшчэ. Не, давайте пакуль не буду спяшацца. Вось раён дабудуеце, потом вырашым. Калеры матэрыялы скончваюцца. Так, матэрыялы. А матэрыялы у нас гэта з-за недахопу матэрыялаў. Таму што у нас не здабываецца іх дастаткова. І працоўных... У сэнсе, працаўнікоў не хапае. Што з халеры? А, ну так, я большую частку адправіў на здабычу вугля. Ну ладно, пакінем як ёсць. Пакуль пачакаем, мы прытрымаемся. Так, гэтае набліжэнне, вось гэтую тэрыторыю мы таксама даследавалі. Што ў нас тут? Кітовая шахта, каб вы разумелі, таму што кіты замёрзлі нахрен у вадзе, і каб яны не кітабойцы, яны здабываюць кітоў з-пад льда. Магчымае паселішча. Некалькі стань кітоў замёрзла тут пасля таго, як іх спрабавала злавіць апошнія караблі, кітабойныя караблі чалавецтва, і загналі іх у гэтую замёрзлы заліў. Скаунты былі здзіўлены відовішчам велічэзных цел, якія пабялелі ад льда. Нарэшце, я знайшоў майго белага кіта. Камандзір скаутаў смяецца. Ну, жартуе, ніхто не смяецца. Прайшлі годы, і капітан адправіў каманду з машынамі, каб выкапаць іх праз лёд і дастаць з іх мяса. Мы можам адвесці машыны назад у Новы Лондон, каб дапамагчы ў нашай здабычы, альбо адправіць новую каманду, каб скончыць гэтую працу. Так, тут можна здабываць ежу, што добра. Узяць машыны. Так, гэта будзе эфектыўнасць... Давайте ежу здабудзем. Мне падаецца, гэта будзе... Я магу пачакаць? Гульня, ты не дазволіш мне пачакаць, так? Давайте ежу здабудзем. Давайте здабудзем гэтых кітоў. Шахту выкапалі кіты? Не-не-не, мы выкапалі шахту, каб здабыць кітоў. Давайте здабычу кітоў наладзім. Мне падаецца, гэта неблагі варыянт. Патрэбна пабудаваць шлях. У нас тут недалёка ёсць куды. Трошки недахоп, не дацягваецца. Давайте вось так. А чаму я не магу? А, то бок толькі вось тут. І... У сэнсе? То бок я не магу так працягнуць яго. Цікава. Блин, дарагі нейкі шлях атрымаецца. 5 тыдняў. Ну, блин, у мяне ніякіх грошай на такі шлях не хопіць. Халера нейкая. О, вось так. Чамусьці тут ён дазваляе. Я трошки не разумею, як гэтыя шляхі будуюцца, але вось зараз атрымалася ў меншую колькасць. Ну, добра. Няхай будзе здабыча ежы звонку. Так, а тут у нас не хапае каманд. Будаванне 15 тыдняў. Не халеры сабе. Каланістаў адправіць. Так мне ж тады пашырыць трэба раён гэта. Так, у яго месца ёсць яшчэ для аднаго раёна, лагістычныя. І людзей не хапае для працы. Ну, што ж ты будзеш рабіць, а? Мне прыйдзецца, мне так падаецца, дачакацца моманту, калі у нас будзе проста вольных людзей больш. Давайте, можа, запаволім адзін з раёнаў вугальных. Вось так. Каб хоць трошкі было працоўных вось сюды. Усё яшчэ не хапае, патрэбна 600. Атрымаецца мне, калі я
запаволю вось так. Так хопіць. Але вугаль будзе пакрыху запаволівацца. Ну давайте, няхай. Пабудуем, мы будзем здабычу яшчэ наладзім. Спатрэбіцца яшчэ больш грошай. Будаўніцтва ідзе. Гэта ў нас што? Разабраны транспорт. Разбіўшыся транспорт. Стары кроулер, які перавозіў вугаль на палову закапаны ў снезе. Выглядае так, што навігацыйныя прылады транспарта былі пашкоджаныя. За гэтага іх шлях быў неправільны. Графіці было напісана на баку. Лічес. Гэта піяўкі? Піяўкі Новага Лондона. Незалежнасці ад таго, што тут здарылася, вугаль ўсё яшчэ належыць нам. Давайте, блин. Ага, плюс 50 тысяч запасаў вугля. У мяне ж ён не змесціцца. Мне патрэбна пабудаваць месца, дзе яго магу схаваць. Так, дзе маё сховішча? Для паліва. Давайте часова яго вось тут пабудуем, а потым вырашым, што з гэтым рабіць. Пабудуем і прывязем гэты вугаль для нас. 50 тысяч просто так на дарозе не валяюцца, правильно? Так, тут у нас нафта, якую мы не можем здабыць. Тут у нас мы уже ўсё гледзелі. Тут у нас што яшчэ? Тут у нас ежа, якая хутка скончыцца. Я так бачу. Трэба прыдумваць яшчэ што-небудзь. 547 чалавек. Гэта атрымліваецца у нас і недахоп атрымліваецца ўсё роўна. Давайте запаволім здабычу тут яшчэ. О, адносіны са сталвартамі падвысіліся. Так, зніжаем яшчэ працоўных. Дамоў літаральна упрытык самы, то бок ось толькі колькі ёсць. І я дадам яшчэ... Тут грошай не хапае. Ты што ж ты будзеш рабіць, а? Бясконцая праблема. Што адно, то другое. Чаму так хутенька? Яно знізілася, ўсё, разумеў. Это не важно. І адправіць... Гэта 5 каманд адправіць. Давайте іх. Няхай яны прывязуць нам 50 тысяч. Гэтае. Так. Нам бы яшчэ каманды знайсці і адправіць кагосьці ў горы. Это што? Фростлендеры. Тут у нас таксама фростлендеры, магчыма, але гэта ўсё не вельмі важна. Тут нават не вядома, што тут знаходзіцца. Вельмі небяспечна. Добра. 20 каманд, 25 каманд. Не халера яны патрабуюць. Доволі не хапае то месца для яго. Так. Не, ну добра, калі месца не хапае, насамрэч. Галоўна, каб вугаль дзесьці быў, хоць у якім выглядзе. Тэмпература хутка ўпадзе яшчэ. І гэтыя 50 тысяч мы праедзім проста імгненна амаль. Калонію на дрэдноуце мы ўсё яшчэ сабе дазволіць не можам, бо ў нас шмат і так, ну, не калоніі, а мест здабычы, куды каманды фростлендераў і так ужо ўсе накіраваныя. Нам вось тут скончыцца хутка, і у нас групоўка адна вяртаецца. 5 зараз там каманд знаходзіцца. Якія тут увогуле жывёлы выжылі, акрамя тюленяў? Людзі. Пра жывёлак не той, каб шмат вядома. Ну, не думаю, што шмат. Ёсць у гэтым самым. У першай частцы быў, скажем так, сюжэт. О, пачакайце, тут галасаванне якое ідзе. Вось, галасаванне за вольнае дзяцінства. Маладым дазволена эксперыментаваць. Вольныя ад нейкіх абмежаванняў альбо чаканняў. Давайте я запущу на гэта галасаванне. Яны там самі паміж сабой будуць яшчэ вырашаць, але я запущу галасаванне зараз. Як мінімум ваши... Ну, альбо можа даць ім пагаласаваць, потым вырашаць. Так, у нас голосов не хопіць. Давайте не будем спяшацца, трошки пазней.
Что мы едим? Рослинки, у асноўным. У нас есть спецыяльныя рэгіёны, дзе мы выкарыстоўваем літаральна ўсе нашай тэхналогіі, каб абаграваць зямлю, і частка гэтай зямлі ўсё яшчэ фертыльная, то бок на ёй можна здабываць ежу. Вось, і мы выкарыстаемся ей, але гэта не бясконца. Яна пакрыху сталее і зношваецца. У першай частцы былі паляўнічыя, то бок некаторыя жывёлкі ўсё яшчэ дзесьці былі. Гэта было ў першай частцы, і пра гэта канкрэтна гаварылася. То бок паляванні былі на жывёл. Просто пытанне, як яны там выжывалі. Ну, гэта хутчэй усё было складана. Мядзведзі ў пячорах некаторых хаваліся, то бок, жывёлкі былі. Не ў бясконцасці сваёй, але нейкая пэўная колькасць іх была. Дастаткова, каб гэта было важна узгадваць. Так. Усё яшчэ не хапае людзей. Так, я магу адправіць... Вось, зараз, нарэшце. Яшчэ адзін прытулак для маіх скаутаў. З імі у меня будзе дадатковыя каманды, якія я магу адправіць сюды і пабудаваць калонію. Мне патрэбна 20 каманд для гэтага. Яшчэ. У нас галасаванне амаль тут скончылася. Давайте мы паўдзельнічаем у ім, а то неяк выглядае так, што не пройдзе. Галасаванне за вольнасць, вольнае жыццё маладых. То бок не толькі дазваляецца, а натхняюцца маладыя людзі, каб яны эксперыментавалі са сваім жыццём і самі шукалі свой шлях у жыцці. За альбо супраць, таму што альтэрнатыва, калі я даследую яе, альтэрнатыва абавязковая праца, размеркаванне для ўсіх маладых. Ваше меркаванне, падтрымаць ли вольнасць? Гэта пра збіральніцтва было. Там было трошкі пра іншае. Па тыпу малых яшчэ адпраўляць у школах чаму вучыць. Там было пытанне. Гэта канкрэтна маладыя дарослыя. Вось так яно называецца. То бок, па тыпу студэнты. Яшчэ пакуль назначыць ім месца працы альбо даць ім разабрацца, чаго яны жадаюць. Мы тут амаль паміраем, не ўпэўнена, што размеркаванне так дрэнна. Пытанне яшчэ, таму што яны ж будуць больш эфектыўны там, калі на тых месцах, на якіх яны жадаюць самі працаваць. А выбар у іх не такой вялікі. Па тыпу, у нас не тая сітуацыя, у якой яны бясконца змогуць страдаць хернёю. Ось. Але пытанне цікава. Мы зараз выключна глядзім на сітуацыю ў горадзе. Дзеці атрымліваюць адукацыю, мы наладзілі яе. Адукацыя, наколькі памятаю, у нас балансаваная. Размеркаванне у нас, зараз пакуль вось зараз пытанне увогуле, што нам з гэтым рабіць. Вось, неабходнасць у гэтым не тое, каб высокая, але ж усё ж такі яны, Паглядзім, давайте. Зараз ваше галасаванне, тут усяго 2 галасы, я не магу пабачыць іх, таму я запускаю галасаванне, паглядзім, ці пройдзе зараз закон. Арэгана і рэгіёна, дзякую вам вялікі. Атрымліваецца, зараз паглядзім, яшчэ можа не накопіцца галасоў, выглядае, што накопіцца. Гэта падтрымалі даволі моцна яшчэ тыя, хто сумняваліся ў самой радзе, яны яшчэ падтрымалі гэта галасаванне. З вашымі галасамі гэта ўвогуле гарантавала нам праходжанне гэтага закону. Так, гэта цалкам падтрымала і сталвартаў, і цалкам неблагое рашэнне для большасці. Таму у нас няма ніякага зноў крызісу, мы ў парадку. Калі гэта будзе праблема, мы гэты закон можам змяніць заўсёды. Для гэтага патрэбна проста новае паседжанне. Так, нашы новыя каманды яшчэ не пабудавана, на жаль, вось амаль гатовы дом. Мы пачнем будаваць калонію па здабычы нафты. Ёсць. 35 каманд. Адпраўляем гэтую каманду адправіць каланістаў. Новая калонія будуецца ў гэтым месцы.
Мы там, на жаль, праз гэта пабачыць не можам. Праз воблакі. Але хутка будзе. Што у нас тут? Авангард. Вызваленая юнасць. Вольная юнасць. Стюарт. З таго моманту, як мы прапанавалі гэты новы закон, зборы для маладых, ну, то бок, вось гэта, групы маладых людзей пачалі фармавацца навокал горада. Адна з такіх груповак называе сабе Вангард, аб'яднаны Вангард капітана. І яны прыйшлі з нам з запытам. Дикая кветка, Тинмен, Зик і я вырашылі аб'яднаць нашы розумы і целы супраць... падчас... Окей, як бы гэта не гучала. Падчас нашага сабрання, сказаў адзін з іх, мы жадаем зрабіць цудоўную... арт. Ну, карацей, нешта мастацкае яны жадаюць зрабіць, каб адсвяткаваць гэта і адсвяткаваць і падзякаваць гораду за тое, што аб'яднаў нас. Яны жадаюць падняць манумент, які паднімець павагу горада і вас саміх у вачах людзей. Ім толькі патрэбны рэсурсы, каб гэта зрабіць. Ці павінны даць мы ім грошы, даць грошы калектыву. Са сталвартамі адносіны падвысяцца, але выраб... мы 10 тыдняў будзем збіраць падаткі, каб падтрымаць гэтую ініцыятыву маладых. Хунвейбіны нейкія. Ну, нешта такое, так. Калі адмоўлюся, адносіны моцна пашкодзяцца са сталвартамі. Я прапаную падтрымаць іх. Няхай будуюць. Назву іх знаёмая. Трошки ёсць такое. Вангард. Так, давайте падтрымаем іх. 10 тыдняў мы з паніжанымі падаткамі перажывем. Збярэм ім рэсурсаў і перададзім. Это што? Эфектыўнасць упала. А гэта чаму? Таму што людзей не хапае. Халера. Чаму у нас людзей не хапае? Куды яны ўсе ўходзяць? Куды ўсе гэтыя людзі падзеліся? Я не разумею. Ну, добра. Я так разумею, што гэта літаральна з-за таго, што у нас людзі паехалі калонію будаваць. Можа, мігрировали в Новый Париж. Ну так. Цікаво, як гэты горад будзе называцца. Але вось, падарожнічаюць тут. Каланісты да старага дрэдноута. Гэтыя людзі пакінулі свае дамы ў Новым Лондане і зараз накіраваліся, каб пачаць новае жыццё каля старага дрэдноута. Прыбыццё праз 6 тыдняў. Не халеры ў іх падарожжа. Там реально такие дистанции, не халеры сабе. Я думал, что яны так... дистанция. Але выглядае так, быццам бы яны там доўга будуць падарожнічаць. Так. Это трошки выправило мою проблему з ежай. Давайте, может, здабычу ежы падзнізім. Давайте вось гэты вялікі запас яго падаслабім. Можна... Ну, яно накапліваецца, але працоўных нам патрэбна больш. Для матэрыялаў, здабычы матэрыялаў, нам спатрэбіцца больш людзей наадварот. Вось зараз у плюс пайшлі, няхай накапліваецца. Тут у нас прыфабы, тавары робяцца. Здабыча. Вось, яшчэ больш тавараў, матэрыялаў будзе. Ось, накопім трошки матэрыялу таким чынам. Але пакуль ёсць магчымасць, блин, і гэта ж людзей не хапае яшчэ. Эх, прыйдзецца яшчэ чакаць. Можна паспытаць... Вось вы, хлопцы, не жадаеце да мяне прыехаць? Не? Не жадаюць. Пакуль мы не вырашым гэтую праблему з каланістамі, мы нічога... Ну, давайте тады чакаць. Просто сядзем і будзем чакаць. На жаль, у нас частка ресурсаў па крыху скончваецца. Вугаль, насамрэч, першы, які скончыцца. Это выглядае так.
наши шляхи до китов. У нас есть 15 команд. Давайте накируем кудысьці их. Что им тут сидеть? Что у нас тут есть? 15. Тут вельмі небяспечна. Тут небяспечна. Тут небяспечна. Ну давайте, можа, вось у гэтай горы отправим хоть кого. Тут 20 патрэбна, тут 25, тут 20. Холера, что вы такие? Замерзлое море. Бяспечна. Открытая территория. Ежа и фростлендеры. Вось давайте на кладбище отправим. Нейкая. Далеко от нас. Тут 20 потребно. Небяспечна. Ні халеры. Угу. Кладбище мне называется, потому что гэта кавалак мора, якое замерзла, со старыми кавалками кораблей. Под толстыми слоями льда находятся. Ну, добро. Нехай доследують. Замерзлый океан. Далеко. Так. Температура минус 40. Зараз стане минус 50. Зараз будзе яшчэ одно паніжэнне тэмпературы. Магчыма, мы перанакіруем кагосьці з працоўных з аднаго месца ў іншае. Зараз паглядзім. Патрабаванне менш працоўных патрэбна тады. Мы можем реально безопасно з гэтых домов перасоўваць людзей на, напрыклад, на здабычу вугля. І тут мы ў плюс пайшлі. Цудоўна. По вуглю ў плюс ідзем. Подвысілася холодны сезон. Яшчэ замярзаем, минус 50 зараз. І праз некалькі тыдняў будзе яшчэ падзенне да минус 60. Мы по вуглю ідзем усё яшчэ ў мінус, і нам няма каго адправіць з домоў ужо на здабычу вугля. Пры гэтым запасы ў гэтай шахце, якую мы адчынілі раней, запасы таксама вугля скончваюцца. Яно ўжо менш за палову. То бок раней ці пазней гэта будзе рэальна крызіс. Вы глядзіце, якія худзенькія, едуць там такія бодрыя, Пакацілі. Далее глядаць тэрыторыю. Ну, цудоўна. Нейкая падзея. Так, Стюарт, авангард, аб'яднаны авангард капітана, якому мы далі грошы, показалі свой монумент. Звязаны вузел металла, які апрацаваны тым, што выглядае быццам бы разабранымі цацкамі. Окей. Ён зараз знаходзіцца перад уваходам у раду, у пакой рады, і спадабаўся ўжо шматлікім людзям. Што б гэта не было, гэта ўражвае. Напаўняе мяне гонарам, сказаў адзін з прахожых. Добра. Давер да нас падвышаецца. Значнае павелічэнне даверу. Як скажаце, я не супраць. У мяне ёсць праблемы з даверам, у сэнсе, што мне давяраюць менш, чым патрэбна. Вось таму я не супраць. Мастацтва, мастацтва. Я толькі здзіўлены кавалкам цацак. Калонія на старым дрэдноуце, як ты ідзеш? Збольшага гатовая. Цудоўна. Так, здабыча ежы зараз трошки упадзе. Я так-то увогуле думаю, што мы можам вызваліць частку працоўнай сілы яшчэ. Вось так. Вось тут нам патрэбна таксама менш людзей, таму што у нас ежы накапліваецца занадта ўжо. Нам трэба прыпыняць нашу хуткасць, нам трэба, каб больш павольна гэта ўсё працавала, і я адпраўлю больш людзей на здабычу вугля. Новая падзейнікая. Пэй Хатчинсон, 28 гадоў, паэт. На яе шпацары ранішнім. Штосьці змянілася ў паветры, я чую гэта. Яно знаходзіцца над домам рады і размяшчаецца сярод старонак кнігі. Пробіваецца скрозь снег
там, дзе прабягаюць дзеці. Мы зрабілі толькі некалькі крокаў ад нашых старых традыцый, але кожная вялікая змена пачынаецца з маленькага крока. Я так натхнена бачыць, што наш горад збіраецца зрабіць, што Стюарт збіраецца зрабіць. Так, гораду падабаюцца... Горад зрабіў крокі ў накірунку прагматычнасці, reason. Ну, я прагматычнасць перакладаю, але тут традыцыя і прагматычнасць хутчэй такое. У нас ёсць паэтка, так. У першай частцы былі і гэтыя самыя, і паперы друкавалі... Ой, не паперы, божа. Навіны, газеты. Часопісы, вось. Часопісы друкавалі там, і такое, напрыклад, было. Так што паэты гэта не вельмі дзіўна. Ну, па тыпу, падыходзіць. Так. Мне падаецца... можна на ежу яшчэ менш накіраваць людзей, толькі я не ведаю, як ужо і каб не спыняць гэта. Так, цудоўна, нешта дабудавалі, так? Дабудавалі, стары дрэдноут. А ё-маё! Я думаў, што гэта будзе літаральна калонія. Вы паглядзіце. Я зараз толькі зразумеў, у чым прыкалдэ з гэтай гульні. Вось толькі зараз яны нам гэта паказалі. Я думаў, што мы будзем кіраваць аднім горадам, ну і як у першай частцы будзем дасылаць ну, просто людзей кудысьці. І ў гэтым вся механіка. Не, у мяне, халера, літаральна 2 горады. Я, можа, недастаткова уважліва глядзеў трэйлеры, альбо нешта такое. Я думаў, што гэта ўсё розныя па тыпу главы. Але ж, не, вось, я наблізіўся, вось ён дрэдноут, трэба будаваць. Мы зноў працягваем будаўніцтва. Раёны, ўсё гэта нам патрэбна. Закінутыя дамы тут у нас знаходзяцца. Што у нас тут увогуле ё? Нафта, старыя запасы нафты. З ежай што у нас тут? З ежай тут у нас ні халера няма. Літаральна ні халера няма. Нам спатрэбіцца імпартаваць сюды гэты самы. Імпартаваць сюды ежу. А як гэта зрабіць? Ну, яны ж тут... А, не, пачакайце-ка, тут хапае. Чамусьці. Збор 60 і у дрэдноуце. То бок яны пакуль самі сябе забяспечваюць. Добра. Трэба разабраць на прэфабы. Генератор пакуль не запускаем, бо сэнсу няма. Тут жа нафты няма аніякай. Што у нас? Перадаць 75 паліва нафты канкрэтна. Перадаць у горад, у Новы Лондон. Здабычу наладзіць. Што ж яны ўсе ядуць? Пытанне вялікае. Тут напісана. Ежа, так. Здабыча нейкая збор ежы. То бок яны дзесьці яе знаходзяць яшчэ пад нагамі, так? Але тут у нас ёсць фростлендеры, якія ўмеюць выжываць літаральна на снезе. Так што, ў прынцыпе, ну, можа нешта ў іх ёсць падыходы нейкія. Вось. І яшчэ са старой печы дрэдноута. Каланісты кам'юніці, вось новая. Тут групоўка ёсць толькі гэтага. Ім патрэбны дамы, ім патрэбны тавары. Давайце пабудуем пакуль дамы. Але ж гэта прэфабы, здабыча прэфабаў. Нам трэба пачысціць тады тэрыторыю. Вось так. Там у нізе можна добрыя дамы пабудаваць. Там ёсць бонусы за гэта. Я не магу тут неяк блізка хутенька пабудаваць, не? Не, не магу. Так, тут мы наладзім раён, які будзе займацца здабычай прэфабаў. І яшчэ не раскапана тут, недастаткова раскапана. Цудоўна. Тады нафта, вось гэтая ўся. Вось гэта намады, ну, гэтыя неканы. Тут нам нельга здабываць. Это месца пахавання. А дзе нам магчыма? Вось там магчыма, так? То бок бліжэйшым карыстацца тэоретычна мы можам, проста лепей гэтага не рабіць. Давайте тады вось гэту тэрыторыю пачысцім. На той бок.
І яшчэ пакуль грошы здабычу нафты нам спатрэбіцца вось туды альбо вось сюды. Тут 4 мільёны, тут 4 мільёны, без розніцы. Тады мы ідзем уніз. Таму што яно бліжэй на мой погляд. Трошки не хапіла. Ну ладно. Ежу ядуць? Ну так, я нешта не разабраўся, вы бачце. Не важно, адкуль яна бярэцца. Галоўнае пытанне яго шмат не задаваць. Бо ў паўночных народаў рацыён звычайна з даволі каларыйнай тлустай ежы. Шмат пытанняў, што яны ядуць. Можа, ўсё ж такі нейкія ну, блин, я сабе складана ўяўляю сабе, каб пракарміць такую колькасць людзей, каб можна было здабыць дастаткова ежы, ну, у такіх умовах. Яны ж таму і паўночныя народы, і велізарнай індустрыі і не адрознівались. Ежы не той, каб у доступе вялікім. Так. Ёсць гэта. Яшчэ лёд вось тут разаб'ем. Навошта мне вось так яго разбіваем. Ідзем вось у гэты бок. Тут можна у цеплыні пагрэцца. Зноўку зямлю ідуць са смачнымі бактэрыямі. Ну так, згодна з раёна. Снег са смачнымі бактэрыямі. Так, яны тут замярзаюць. Давайте ім уключым генератары гэта. Я не ведаю, на чым ён павінен працаваць. У іх нейкія запасы нафты ўжо Зразумеў. Іх проста надоўга не хопіць. 10 000 усяго. Добра, нам трэба тады ім раён нейкі пабудаваць. Жыллё. 5-зоркавае. Вось, зараз хаты будуць. Запасы ежы. Так, мне толькі цікава, што мы будзем рабіць. Ну, то бок, вось так мы... Ну, добра, зараз ім пабудуем. Як наладзіць гандаль? Тут сказано, 75 нафты доставіць да Новага Лондона. Як гэта зрабіць? Пытанне. Так, яны пакуль гэтым займаюцца. Мы можам пасачыць за Новым Лонданам. Што вон яго? Прадбачанне будучыні. Падзяляючыся ідэі. Стюарт, усе ў Новым Лондане чакаюць моманту, калі мы атрымаем доступ да... стабільны доступ да нафты. Не шмат хто з нас баіцца знікнуць. Столькі мар... Не, столькі... Блин, не з нас, боже, фірс. Жахаў. Не жахаў. Таго, што баімся. Ну, жах. Так шмат жахаў могуць знікнуць, так шмат мар можа стаць магчымымі. Але гэтыя мары выглядаюць па-рознаму. Сталварты малююць прадбачанне бясконца цёплага Новага Лондона. Настолькі цёплага, як толькі самыя старэйшыя з нас могуць узгадаць. Але пілігрымы жадаюць пабачыць гэтую новую моц, якая дазволіць ім засяліць далёкія месцы ў халодных землях і зрабіць такім чынам іх сваімі. Абедзве фракцыі пачалі думаць аб тым, як выкарыстаць нафту, калі яна дасягне Новага Лондона. Калі гэта адбудзецца, нам прыйдзецца прыняць рашэнне. Ну, калі шчыра, я тут поўнасцю на баку фрастлендераў, на баку пілігрымаў, бо мне падаецца, мы не ў тым становішчы бессэнсоўна складваць усё ў адзін горад у нашым выпадку. Ён павінен быць самым развітым, але звазіць усё паліва толькі туды, не пашыраючы сваю тэрыторыю, мы самі сабе сажрэм вельмі хутченька. Так, пакуль стары дрэдноут наладжваецца ў яго справы, тут у нас таксама ўсё даволі стабільна. Па ежы даволі зашмат, калі шчыра. Давайте разбярэмся з гэтым. Спынім вось гэтыя. І тут па ежы тады недахоп. Алера, што пачалося? Чаму я б толькі прыпыніў яго на момант і адразу пачаўся нейкі крызіс? Спыненае пашырэнне.
чорнае золата. Стюарт, члены пілігрымаў, і таксама шматлікія грамадзяне баяцца, што наше паліва хутка знікне. Так, will soon deplete. Тых, хто баяцца, што наше паліва хутка скончыцца, пачалі ў адкрытую крытыкаваць вашыя як гэта, не поспехи, адваротную поспеху. З головы вылетела. Не перамога, а пройгрыш. Ну, скажем так, мае памылкі, каб дасягнуць нашых бягучых мэтаў. Нам патрэбна хутка знайсці новую крыніцу паліва. І перманентную. Не нейкія паўмеры. У іншым выпадку у нас не атрымаецца атрымаць стабільны новы Лондан, падтрымаць новы Лондан. Яны папярэджваюць нас, што калі вы не зробіце хоць аніякага прагрэса, яны нас выкінуць з нашага офіса. З усімі пагоршыліся адносіны. Цудоўна. Блин, а што ім не падабаецца? Я ўжо дрыдноут новы раскапаў. Ну, вось зараз усё ж будзе. Што вы там гэта? Таго. Усё ў парадку. Чакайце-ка. Бянтэжацца яны. Так, давайте-ка. Будынкі яшчэ не хапае? Не хапае, так? Давайте здабычу тут наладзім невялічкую. Вось гэтых прэфабаў. Цяпла мы можам такім чынам даць, але не трэба часова. Вось так, пакінем. Гэтага павінна хапіць нам. Пілігрымы ты яшчэ землеўладальнікі. Дык гэта не пілігрымы, гэта ўсе нездаволены мною. Па тыпу я занадта доўга будую вось гэтую ўсё. Я не ведаю, як мне здабыць вось нафту, напрыклад. Я зараз пачну здабываць, так? Дзе там? Здабыча, нафта. Вось так. Здабыча нафту мы наладзім зараз. І яшчэ можа вось там. Але мне падаецца, гэта павінна хапіць на першы час. Просто туды мне яшчэ будаваць і будаваць. Мне бы тут дамы можа пабудаваць яшчэ ім. Давайте лепей на дамах сканцэнтруюся. Чаму я тут не магу будаваць? Чым праблема? У сэнсе? Гуня, у чым праблема? Ну давайте, няхай вось так будзе. Бо гэтыя дамы тут дакладна спатрэбяцца. Разаб'ем лёд. Тут лёд, літаральна, яны на льду не жадаюць будаваць, яны хоць трошкі на зямлі жадаюць. Хай самі хутчэй пабудуць. Ну, насамрэч. Хай бегуць сюды і будуюць. А то такі, блін, нам не хапае нафты. Нафты не хапае. Блін, ідзі здабудь. Што табе не падабаецца? Так, зараз у нас рэзка вырасце колькасць насельніцтва, і я не разумею, чаму у нас такі недахоп па ежы. Ну, добра, што мы неяк справіліся з тым, што ў нас хутка бы запасы перапоўніліся. Але я разлічваў, што я толькі крышачку там закрану гэтую праблему. Ну добра, калі вырасце, я просто накірую іх на здабычу ежы. О, мы лёд гэтае раскапалі. Імперскі фрэйтер, старая імперыя, кавалкі старога моцнага фрэйтера, адзначаны колерамі старой імперыі. Гэта толькі абломнікі, які мы можам, глядзяць уніз, а не наперад да ўзбярэжжа. Выглядае, што ён стукнуўся з іншым караблём і часткова затануў. Але нам пашанцавала, што некаторыя частку рэчаў на паверхні можна здабыць. Можна пабудаваць аванпост, які будзе здабываць нам матэрыялы, пакуль не збярэ 2,5 мільёна. Цудоўна. Каралеўскі карабель. Мы знайшлі разбіты карабель, які знаходзіцца на яго баку. Закаваны ў масіўны блок льда. HMS Аталанта. Можна разгледзець на яго баку. У нас не атрымалася трапіць унутр, але мы знайшлі разбітую дзюру у engine room. Пахой з рухавіком, каля рухавіка. Яна была паўна вугля і не той, каб шмат чагосьці іншага. Ага.
Месца заставіла нашых скаутаў трохі панервавацца. Мы заўважылі, што компасы паводзілі сябе дзіўна паблізу гэтага карабля. Магчыма, лепей тут надоўга не затрымлівацца. Цікава, якога хера? Што не так з компасамі? Ну, мы можам яшчэ 50 000 вугля здабыць раптоўна. Але пакінем гэта пакуль. Вось гэтыя матэрыялы, цудоўнае месца для здабычы матэрыялаў. Толькі карыстацца мы ім пакуль не будзем. Так. Давайте, можа, працаўнікоў ўсё ж такі накірую на здабычу ежы, а то нешта умненька ў нас. Я так разумею, што гэта вярталася частка тых, хто быў накіраван на будаванне калоніі. Вось таму яны раптоўна у нас стала больш людзей, і ў нас перастала хапаць ежы. То же самое со здабычай вугля, калі шчыра. Так, 40... у нас ёсць дастаткова зараз нашых гэтых скаутаў. Давайте... ўсё небяспечна. Усё смяротна. Больш скаутаў памрэ. Што за халера? Я магу даследаваць нешта бяспечнае, калі ласка? Можна без гэтых смяротнае, небяспечнае? Горы, небяспечна, смяротна, усяму кабзда, вы памрэце, не хадзі туды. Да што ж ты будзеш рабіць, а? Ну, шматлікія з іх будуць паранены. А ці зменіце гэта колькасць маіх каманд? Проста у мяне ж ўжо ёсць паляпшэнне па тыпу больш асцярожныя каманды, ну, ў некаторым сэнсе. Мне падаецца, не той, каб я магу ўжо нешта зрабіць. Брытанцы нават у снежным апакаліпсісе будуюць калоніі. А тады не швэндаюцца. Дык справа ў тым, што мне трэба іх выкарыстаць кудысьці. У мяне 40 зараз гэтых даследавальнікаў. Іх трэба кудысьці накіраваць, бо гэта іх асноўны сэнс. Як бы. Я толькі не жадаю адправляць іх там, дзе іх будзе чакаць смерць. Праход. Or pass the Pathfinder's count law. Трэба яшчэ закон адзін паспрабаваць прасунуць. Давайте паспрабуем. Законы для скаутаў. Фростлендеры. Не, так, чакайце-ка. Гэта групоўка. Выжыванне, я так разумею. Вось, выжыванне. Трэніроўка скаутаў. Нам патрэбна тэхналогія. А тэхналогія якая нам падыдзе? Так. Вось. Яно трэніроўкі розныя праходзіць. Варыянт. Ну, блин, у Фростлендеру тут варыянт лепей. База аперацый, у якой афіцеры абіраюць скаутаў, найлепшых скаутаў для інтэнсіўнай трэніроўкі і аглядаюць выпаўненне такіх экспедыцый. Альтэрнатывай, літаральна, яны, калі глядзець толькі на параметры, то у Фростлендераў гэта дакладна лепей. Ну, па тыпу, значна лепей варыянт. Давайте адаптацыю і Фростлендераў падтрымаем. Так. Гэту ідэю. Бо там не той, каб вялікі выбар насамрэч. Вугаль. Засталося на 34 тыдня. Гэта ўжо амаль 0. Дрэдноут. Пабудаваў, так? Здабыча ёсць, у плюс ідзе. Як наладзіць гандаль? Для мяне вось гэта бянтэжыць. Яго можна? Магчыма неяк? Стары дрэдноут. Трансфер ресурсаў. Вось. Зразумеў. Давайте. Там у іх тое, што ў іх дадатковы будзе нафта, давайте усё мы адправім. Трошкі няхай яны ідуць усё яшчэ ў мінус. Так, 25 будзе перасылацца нам, яны па такім чынам пайдуць трошкі ў мінус. Мы адправім ім трошкі матэрыялаў у іх бок. Трошкі. Давайте збалансаваць вось так. Каб ім хапала. І тавараў, бо самі яны здабываць хутчэй за ўсё гэта не будуць. Такім мы іх забяспечваем матэрыяламі і таварамі. Яны нам пастаўляюць нафту. Здабычу нафту мы зараз нарасцім у іх. Такім чынам у нас будзе нармальны баланс паміж двума бакамі. Так, стары дрэдноут ёсць. У іх усё яшчэ не хапае трошкі дамоў. Давайте ім дамы.
Вось так. Вось таким чынам зробім. Там один дадатковы, які... А, пачакайце-ка, у сэнсе. А, мне яшчэ трэба шмат пабудаваць. Блин, я не магу вверх нікуды ўйсці тут, не? Эх, халера. І расчысціць гэтую халеру я... А, не магу пачысціць. Вы глядзіце, вы глядзіце. А чаму я там не мог пачысціць тады? Што за дзівоснасць? Давайте вось тут яшчэ, няхай, пачысцім. Раз уж мы ў той бок не можам пайсці. Здабыча нафты наладзіць. Гэта і так максімальна тут здабываецца. І я яшчэ пабудую, выкарыстаю вось гэта. Вось так, так. Не дастаў. Мы тут яшчэ пачнем здабываць нафту, бо патрэбна ісці ў плюс у гэтым месцы. У горад ужо пайшла нафта, 25. Нам патрэбна здабыць усяго 75, таму зараз мы гэтыя івенты, яны ж патрабуюць ад нас нафты хутчэй. Вось зараз у нас будзе дастаткова гэтай нафты. Таня. Людзей тут хапае? Людзей тут не хапае. Я разлічваў, што мне тут хопіць людзей. Мне трэба сюды дадаткова яшчэ людзей адправіць. Бо здабыча нафты тут не хопіць. Ну, тых, хто зараз гэтым займаецца. Здабыча ідзе ресурса. Ну так, мне прыйдзецца з Новага Лондона зараз усё даслаць, на жаль. Ёсць. І яшчэ ось так. Пачнем будаваць тут дамы. Раз. 2, 3. І ось сюди 4, 5, 6. Так, атрымліваецца. 10 захаваўся 6, я не разумею дзе. Ну добра, нам гэта падыдзе. Набор раёнаў яшчэ. Там будзе цяплей. Мы хоць трошкі нафты такім чынам захаваем сабе. Якая не будзе выкарыстоўвацца на ацяпленне гэтых дамоў. А, яшчэ. Тэмпература ж зараз упадзе. Так. Налады ресурсаў. Давайте, можа, трошки знізім тады патрабаванні, вось так. До 0. Я магу, калі ласка, збалансаваць? Вось. Зараз будзе толькі неабходная колькасць нафты заставацца ў іх, у іх баланс будзе заставацца адзін і той жа. І мы такім чынам усё выправім. У нас тут вызваліўся адзін раён, які ўжо не здабывае неабходных нам матэрыялаў. І гэта праблема. Нам трэба, зараз яго разбярэм, бо навошта нам патрэбны такі. Мы наладзім зараз здабычу матэрыялаў і будзем прывозіць іх у Новы Лондан. Так, я магу пабудаваць праз гэты шлях, не? Не будуецца скрозь. А чаму я не магу пабудаваць? А, гэта прыбыццё. Мне што, патрэбна абысці тады? Вы ачмурэлі. Алера. Ну добра тады, вось так. Вось так. Вось так. І да Новага Лондона. Не прыйшлося ў абход весці, бо тады патрэбна гэта было бы... Ну, можна было бы правесці. Альбо гэта падыдзе. Не, давайте працягнем літаральна да Дрэдноута. Шлях тады, ён танней. І просто наладзім гандаль паміж Дрэдноутам і Новым Лонданам. Няхай яны прывозяць проста тавары, прайдуць праз стары Дрэдноут. Вось і ўсё. Матэрыялы гэтыя. Ага, я думаў 75 агулам мне патрэбна нафты даставіць. Але не, мне патрэбна дастаўляць зараз нафты, па тыпу, каб яна пастаянна дастаўлялася. О, халера. Так, мне для гэтага працоўная спатрэбіцца. Вы, здабываючыя зараз прэфабы... А, ну яны яшчэ няхай будуць гэтым займацца. Я, можа, мінімальная колькасць пакіну тут працоўных.
І усіх накірую на здабычу нафты вось у гэта месца. Ёсць. Новы раён. Бо матэрыялу тут хутка не спатрэбіцца столькі, колькі здабываюцца. Тут плюс 40 ужо ідзе. Па дамах таксама, калі шчыра. Можна адправіць... Няўжо пабудавалі? Пабудавалі, вы глядзіце. Тады мы збалансуем зараз гандаль паміж імі. Ежа... Не ў бок Новага Лондона, наадварот. Не, калі ласка, назад. Гандаль. Тут у нас па ежы ўсё ў парадку. Збалансуем, каб хапала у Новым Лондоне наадварот. Будзем вось так. Рэшткі адсылаць у Новы Лондон. Нафты нам патрэбна 75. Што шмат. Але ці атрымаецца ў мяне дасягнуць такога? Здабыча ў 75. Ім спатрэбіцца шмат тавараў. А не, тавары гэта ў Новым Лондоне спатрэбіцца такія. Так. Цячэ новае паліва. Чаканне завісло ў паветры. Тады, калі першы транспарт з палівам быў адпраўлены ў Новы Лондон. Каб марыць аб будучыні без холада, гучыць як нейкая мара. Каб зрабіць гэта магчымым, аднак нам спатрэбіцца мадыфікаваць генератар, каб выкарыстаць гэта чорнае золата ў цяпло. Гэта ўжо нельга будзе змяніць. Наша будучыня будзе пабудавана... будучыню, якую мы будуем для сябе, будзе залежаць ад гэтага. Нам патрэбна будзе вырашыць. Нарэшце, насамрэч, я не гатовы. Частка другая. Амбіцыя. Я не вельмі гатовы пераключацца на нафту. Так. Амбіцыя, частка другая. Людзі хваляць, калі паліва дасягае, нафта дасягае горада. Але пытанне застаецца, што нам зрабіць з нашай будучыняй. Прайшлі гады пакут. Гады пакут ўжо скончваюцца. Давайте палепшым наш генератор далей і запусцім скрозь яго нафту, пакуль холад горада, снягі горада не растаюць назаўсёды, крычаць лідары сталвартаў. Аднак пілігрымы не згодныя. Што жадаюць сталварты, гэта глупства. Новы Лондон доўга не працягне. Мароз — наша рэальнасць. Нам трэба аб'яднацца з ёй. Накіравацца наперад, выкарыстаць паліва, каб засяліцца ў новых дамах у белым бязмежжы. Мы пераможам холад. Альбо мы прыяднаемся з марозам. Два варыянты. У першага прыняцця сталвартаў яны будуць задаволены, пілігрымы будуць незадаволеныя. Адчыняе генератар, нафтавы генератар, апгрейд, які выкарыстоўвае толькі нафту. Адчыняе магчымасць выкарыстоўваць глыбокія бясконцыя дэпазіты, па тыпу залежы. Так, незадаволенасць пілігрымаў падвышаецца. Альтэрнатыва. Адчыняе адаптыўныя помпы, генератар адаптыўных помп, які выкарыстоўвае любое паліва. Адчыняе бясконцыя запасы гэтых самых паселішчаў фростлендераў. Першы і другі варыянт. Усё зразумець не магу. Калі яны карыстаюць паліва замест геатэрмальных крыніц, навошта было шпацыраваць да Ісландыі? Хіба там было нешта акрамя вулканаў? Там было складанае пытанне, таму што ў першай частцы гэта не расказваецца. Там была ідэя ў багатых такая, што яны там сабе ўціхую ў Ісландыі пабудаюць сховішча далёка ад цывілізацыі. І там яны яшчэ прыдумалі нейкія, яны выкарыстоўваюць геатэрмальную энергію, але толькі часткова. Але гэта ж, я скажу, у самой гульне гэта яна не тое, каб вельмі навуковая. Гэта генератор, які тут выкарыстоўваецца, гэта адзін з самых неэфектыўных спосабаў, візуальна нават.
Это самый неэффективный способ, як выкарыстаць теплыню ад генератора. Літаральна. Яны губляюць просто тонну у паветра. Я думаю, эффектыўнасць гэтага генератора 10 каля, можа 10%, калі шчыра. З тым жа палівам, які яны выкарыстоўваюць. Так што пра гэтае пытанне яшчэ сваё. Нават у Нарвегію было больш сэнсу мігрыраваць, яны сапраўдную нафту маюць. Дык яны яшчэ, гэта ж яшчэ падзеі першай часткі адбываліся дзесьці ў 1860-70 дзесяцігоддзе. Ну, то бок гэта літаральна паравы век. Вось, яны вечна нездаволеныя. У Ісландыі ее траска. Яны захапілі яе падчас траскавых войнаў. Ну так. Давайте галасаванне. Ваше меркаванне. Я пакіну меркаванне за сабою, але гэтае галасаванне для вас. Ну, у першую чаргу. Я магу пайсці і пагадзіцца з ім, магу не пагадзіцца. Я яшчэ сам для сябе не вырашыў. Мне цікава пабачыць на ваше меркаванне, яно можа паўплываць на маё, наканечнае. 100% пакуль што толькі на тое, што мы пераможам лёд. Я нагадваю, гэта зачыніць для нас варыянты выкарыстоўваць вугаль для генератараў, а ніякага альтэрнатыўнага паліва, толькі нафта. Другі варыянт гэта выкарыстаць, прыяднацца са льдом. І гэта значыць, што мы будзем накіруемся ў нашае пашырэнне, пры гэтым захоўваючы адаптыўнасць нашых генератараў. Выбачаюся, я націск не тут і паставіў, траска. Так, выбачаюся. Так, галасаванне. Я не жадаю яднацца са льдом, ён халодны. Добра. Маё меркаванне, ну, паўплывалі на маё меркаванне. Я думаў, што будзе больш за аб'яднацца са льдом. Мне падабаецца ідэя адаптыўнасці і нашага паходу, ну, па тыпу магчымага пашырэння. Вось, таму што з гэтым могуць быць праблемы. Але будзем тады я думаю, паспрабаваць усё ж такі на ацяпленне. Можа, у нас атрымаецца зрабіць нейкі рай, просто дзе мы абагрэем усё. Я за тое, каб быў план Б. Блин, уже 50/50. Блин, выш. Роўна 50/50 падзяліліся галасы. Давайте тады возьмем усё ж такі аб'яднанне са льдом. То бок мы будзем шукаць спосабы, як выкарыстаць усе даступныя нам рэсурсы, а не толькі зацыклівацца на нафце. Так, паехалі. Прыняць холад. Першае, нам спатрэбіцца палепшыць наш генератар адаптыўнымі помпамі, каб выкарыстоўваць новае паліва. Потым мы павінны даследаваць печы, якія будуць падтрымліваць падтрымаюць аднаўленне неабходных аванпастоў у перманентнае паселішча. Это дазволіць нам паставляць сабе рэсурсы, і такім чынам яны не скончацца. Не ўсе аўтпасты могуць падысці пад перманентнае паселішча. Але дастаткова карысных месцаў навокал Новага Лондона. Нам толькі патрэбна знайсці іх. Так, адчыніліся варыянты і пайшло далей. Так. Новае даследаванне. На гэтым мы перайшлі ў другую главу. Нейкім цудам мы перажылі главу нумар 1, у якой мы літаральна амаль усё дрэнна гатова было скончыцца. Вось. Мы неяк перацягнулі гэта на свой бок і атрымалі сабе паток нафты, які можна сабе пакінуць надоўга. Будзем адаптавацца і спрабаваць выжыць у холадзе. Але на сёння я буду ўжо скончваць. Буду глядзець, хто ў нас чым займаецца, і перадам вас далей. Заўтра ў нас канец галасавання на пятнічны стрым. Наколькі памятаю, у лідарах у нас зараз Pentiment. Я зараз магу не мець рацыі, дайце мне момант, пагляджу яшчэ. Не, на першым месцы у нас знаходзіцца Tactical Bridge Wizards, 33 300. Tactical Bridge Wizards, гэта, калі коротка, гэта XCOM, але пра асабісты спецатрад чарадзеяў. Прычым, я так разумею, вельмі ляснутых. Так што паглядзім, гэта пакрокавая гульня, пакрокавая тактыка з выкарыстаннем заклёнаў і літаральна зброі, напрыклад, уявіце сабе посах увоткнуты ў стрэльбу. Вось прыкладна такія тэхналогіі. Так, у нас зараз, хто у нас чым займаецца? Эрика, Mortuary Assistant, хоррор у нас. У Ватафака БЛР зараз Undertale.
Давайте я вас сёння перадам да жахаў трошкі, да дапаможнік у гэтым мортуарій, можа. Там, дзе трупы храняць. Не склеп. Халера, слова. Неважна. Морг, вось. Нарэшце, словы нешта складанае. Так. Я перадам вас да яе. Калі вам цікава Undertale, абавязкова завітвайце да Ватафака БЛР. А я вас на гэтым пакіну. Завтра у нас конец галасавання, і мы будзем вызначаць, во што мы будзем гуляць у пятніцу. І пакуль тры лідары знаходзяцца даволі блізка адзін да аднаго. Лідары у нас Pentiment, Tactical Beverage Wizards на першым месцы, на другім месцы Pentiment, на трэцім месцы Thank Goodness You're Here. Усе яны вельмі блізка адзін да аднаго. Пасачым за гэта. Я жадаю вам добрага вечара і пабачымся заўтра.